Добры дзень, уважаемые сябры. Рады тут прысутнічаць сярод вас. Мне это нагадвае, калі ўтвараўся Народны фронт. Нас камуністы ганялі, і мы розныя памяшканні мянялі. І вот находили закінуты дом, выселенный, окна завешивали коўдрамі, и человек 50 целый сойм набирался, ставили ахову, и вот так вот сидели и проводили сойм. А кончилось все добра, кончилось незалежнай Беларуссю. Так что, можа, і нас что-нибудь добрае скончыцца. Так, будзем збірацца, адзін аднаго слухаць. Добра. Значыць, я прадстаўляю тут кніжку, якая называецца «Стаць у праломе мура». Што это за кніжка, як яна стваралася? Гадоў 10-12 таму два журналісты прапанавалі, ну, зрабіць такое вялікае інтэрв'ю пра вялікі перыяд жыцця. Мы гэта інтэрв'ю пісалі некалькі месяцаў, 214 год. Потым яны спісалі гэта ўсё на паперу, зрабілі папярэднюю рэдакцыю, і з таго часу гэта ўсё і ляжыць. Не буду тлумачыць прычыны, проста, ну, у людзей прапала цікавасць. Некаторыя, можа, змянілі погляды на жыццё. Вот. Але гэта все засталося, і я зразумеў, што гэта ніколі не будзе выдадзена, што гэтая праца, это вялікая праца, она просто прападзе. Мне стала шкода, я яе выдаў сам. Я яе зрабіў праз інтэрнэт, праз інтэрнэтную друкарню, надрукаваў. Тут написано тираж 40 экземпляраў, бо я так разлічваў, больш грошай не будзе. А я зрабіў 80, так што трохі болей. Вот, і гэта кніга ёсць. Эта кніга, яна не ідзе як моя аўтарская кніга. Вот тут бібліяграфічная картачка. І тут пазначаны аўтары, тыя журналісты, якія зрабілі гэтае інтэрв'ю. Так што па ISBN і ўсё прыстойна. Адзінае, што калі б я гэта не зрабіў бы, то гэта ніколі не ўбачыла свет. А я лічу, што яна павінна была ўбачыць свет не толькі таму, што шкода і сваёй працы, і іхнай працы, а таму, што яна, ну, это інтэрв'ю зроблена даволі прафесійна. Журналісты выпрацавалі шэраг пытанняў па розных тэмах і гісторыі, і культуры, і прыватнага жыцця, і эканомікі там 30-х гадоў, і што людзі пілі, елі, як яны танцавалі, якія яны чыталі кніжкі, як арганізоўваліся калгасы, як было пры Сталіне, якая была савецкая школа. Усё гэта бальшыня людзей зараз не ведае. А ўлічваючы, што ідзе прапаганда і лжа, людзі проста не маюць уяўлення, а што ж это было такое. Нават не маюць уяўлення сур'ёзна, што такое быў за Савецкі Саюз. Тое, што тут сказано, почти ўсюды я з'яўляўся сведкам гэтых фактаў, гэтых падзей. Я асабіста ведаў тых людзей, пра якія тут я пішу, я кажу, альбо я перадаю факты з першых рук. Таму сама па сабе гэтая кніга, яна, ну, яна важная для разумення эпохі, для разумення, у якім стане знаходзіўся наш народ, як ён змагаўся, як ён выцерпаў эту вайну, як адбывалася эта перабудова, і канчаецца гэта незалежнасцю Рэспублікі Беларусь, канчаецца 90-мі гадамі. Тут такія рэчы апісаныя, якіх ніхто не ведае. Я толькі адказваю на тыя пытанні, якія мне задавалі. Конечно, я ведаю болей, але это калі б я сам пісаў бы, то, напэўна, я пра некаторыя рэчы напісаў бы. Але то, што яны, якія пытанні задалі, там шмат, ну, адказана на тыя пытанні, якія нідзе ў гісторыі не напісаны, акрамя як у гэтай кніжцы. Акрамя того, што тут ёсць і культурніцкія, палітычныя падзеі, но партрэты людзей. Тут ёсць то, што называецца у гісторыі штодзённае жыццё. Ну, по прынцыпу французскага гісторыка Брадэля, які проста апісваў, як людзі жылі, што елі, як хадзілі, што размаўлялі. Звычайная гісторыя дае толькі даты, як змагаліся, хто каго перамог, якое было войска, гэтак далей. А жыццё чалавека, вот людзі, як яны існавалі, там не написано, ці хадзілі яны ў лазню, ці ўвогуле яны мыліся. Ось, это сур'ёзна, бо калі мы пойдзем далей у сярэднія вякі, оказывается, што это вялікая праблема была з гэтым. І не толькі ў простага народа, але нават арыстакратаў. Вось, таму лічу, што гэтая кніжка павінна была ўбачыць свет. Дзякуй Богу, што яна ўбачыла. І я коротко, можа, раскажу пра некаторыя тэмы. Я ўжо рабіў прэзентацыю ў Нью-Йорку. Яна была кароценькая, я там спыніўся толькі на Машэраве. Тут я таксама трохі пра яго раскажу і спынюся на нейкіх другіх пытаннях. Думаю, можа быць, пра вайну, пра калектывізацыю, сведкам якой я з'яўляўся, як арганізоўвалі калгасы, бо калгасы ў нас у Заходняй Беларусі арганізоўвалі в 50 годзе. Я ўжо меў 6 гадоў, і я ўсюды там круціўся, ўсё чуў. Ось, цікава пачуць з першых рук, як гэта было. Якая была савецкая школа, што было вайной, як было ў 70-х годах, 60-х, які быў рух беларускі, як Паддашак, напэўна, вы чулі пра Паддашак, сама трохі раскажу. Ну і пачнём з такой праблемы. Вось вы, напэўна, чытаеце інфармацыю і ведаеце, што у 20-м годзе, калі вось эта правакацыя выйшла ў народны рух пратэстны, то потым вельмі шмат людзей міліцыя хапала, створаны спецыяльныя аддзелы, якія існуюць па сённяшні дзень, і у турму. І от высветлілася, што за гэты час, менавіта 20 год, ну і, можа, 21, от за прыблізна 2 гады, зафіксавана у Менску у міліцыі 3500 даносаў. Можа, хто не чуў такое? Не чулі. Вот 3500 доносов. И я верю, это правда. Это правда. Писали доносы, той і той сусед вот з бел-чырвона-белым сцягам хадзіў, а гэты вот казаў так, а гэты нам на акне там павесіў. Приезжали, забирали. И это писали свои люди. Это не москали писали, не гэбисты. Писали свои люди. Дакладна, ёсць тут кіберпартызаны, якія гэта ўсё зламалі, гэтыя серверы, і гэта дакладна адрасы есть гэтых людзей. Ну так, але мы гаворым пра праблему, над якой варта задумацца. Бо гэта не толькі ў 20-м годзе было, 21. Я з гэтага пачынаю, што калі ў грамадстве Не так. створана сітуацыя, што нейкая сіла, ну, палітычная, шкодная Беларусі, шкодная народу, якая пры ўладзе і якая страшыць і можа рэпрэсіраваць астатніх, то людзі, каб захаваць, это адна з прычынаў, захаваць сваё статус-кво, пішуць на другіх даносы. Такім чынам, захаваючы себе, што я свой. Это один аспект. Другі аспект: просто, ну, не любяць, нешта там сказаў не так, альбо просто не падабаецца знешні выгляд. Могуць быць нейкія ідэйныя перакананні, там бел-чырвона-белы сцяг не падабаецца, гэтак далей. Але тое, што гэта рабілася і это было масава, это вельмі з'ява, да якой трэба прыглядацца, прыслухацца і разумець. І так было заўсёды. Вот у чым сутнасць. Значыць, вайна, но на нашай тэрыторыі яна пачалася ў 39 годзе, але ваенных дзеянняў фактычна не вялося, а вот у 41 годзе пачаліся ваенныя дзеянні. Значыць, немцы. Прыходзілі ў населеныя пункты, ну, прыватнасці, ў наша мястэчка. Як толькі яны заходзяць, першае, любога чалавека прызначаюць старастам. І кажуць: «Вот ты будешь староста, будет адказваць за гэта, за гэта». «А я не хочу». «Не хочешь — куля в лоб». Не пыталі, вот тебя прызначылі, и ты будешь. Войско пошло. Тыдні праз два ствараецца там уже адміністрацыя нямецкая, прыязджае адміністрацыя, збіраюць сход і кажуць: «Трэба выбраць солтыса». Адбываюцца выбары. Той чалавек уже значэння не мае, это просто на той перыяд, каб, ну, нешта было. Потому что немцы не могли зусім свою адміністрацыю поставить. Ну и вот. Русские уцяклі. Што робяць местачкоўцы, скажем? Было ў мясточку 12 крам. Часткова ўжо былі дзяржаўныя расійскія, вот, а часткова габрэйскія. Значит, все паўцякалі. Крамы пустыя. Ну, решили эти крамы разрабаваць. І мясцовае насельніцтва все эти крамы, все, что было ў краме, забрало. Приходят немцы, сказали всем вернуть. И люди вернули, а некоторые не вернули. І от ізноў жа псіхалагічны момент для цікавасці аб гераізме. Быў такі у нас чалавек, я нават апавяданне пра яго напісаў у Тэрэлей Саламей. Вот. І ён недалёка быў ад гэтых крам, набраў паболей, немцы яго злавілі, кажа: «Вяртай». Ён кажа: «Я не буду вяртаць, я нічога не браў, нічога не ведаю». «Вяртай». Не, яны яго паклалі, прывязалі і пачалі біць ланцугамі. А ён крычыць: «Біце, біце, нямецкія сабакі. Біце, біце, нямецкія сабакі». Страціў свядомасць, сплыў крывёй. Дачка стала на колени и пачала молиться и просить немцев. И немцы плюнули, он уже был весь в свядомасці. И так и не отдал, и не признался. Цікава, правда? Вот вам кажуць, Стойка. принцип героизма. Вот комсомольский билет он не отдал. Памятаеце сцяг бригады Куляшова? Вот был герой, он готов был на смерть идти за комсомольский билет. А психология зусім другая. І зноў для разважанняў, што дала вайна? О, такія цікавыя рэчы. Другое. Немцы прыйшлі, прызначылі цывільную адміністрацыю, беларускую, там солтыс, усё. І свая камендатура ў іх была, свая ўлада. Дарэчы, законы выконвалі. Вот. Яны у нас зрабілі бункеры там, ну, спляжылі лес, зрабілі сцены пуленепробиваемые, цэлую вайну там сидели. Значит, які быў закон? Ну, солтыс і немцы. І вот да немцаў прыходзіць баба, скажем, там ці хто, і кажа: «Такі, такі, вот такі, такі з'яўляецца камуністам, яго трэба забіць». Канкрэтны прыклад. Канкрэтны прыклад. Наш, скажем, конь зайшоў на рунь. Рунь, калі конь, нічого там страшного з рунню не будзе, бо рунь потым адрастае, зямля замерзши. Значыць, кабета каменданту гаворыць, што так і так, вот гэты чалавек, ён з'яўляецца камуністам, ён гэта, яго трэба забіць. Перакладчык, які перакладаў, быў сябрам майго дзядзькі, які загінуў на фронце, ён пераклаў по-другому. Значыць, сітуацыя была такая, што каб звесці рахункі з нейкімі недобразычліўцамі ці той, хто не падабаўся, людзі у час вайны займаліся такімі справамі. Далей. Наконт партызанаў. Значыць, у нас не было партызанаў чырвоных, савецкіх, былі так званыя белыя, іх называлі белыя банды. Яны актывізаваліся дзесьці ў 44 годзе. Немцы вайны не рушылі, у асноўным забівалі беларусаў. І вот здарылася так, што вот есть такая вёска Сурвілішкі Суботнікаў, это все конкретные рэчы вам рассказываю, 10 километров. І мой дед Яўхім, Ён, ну, быў за Беларусь, ён пазіцыянаваўся як беларус, уся наша сям'я была. І таму у гэтых бандах было прынята рашэнне яго забіць. А штаб этой банды быў у тых людзей, якія, ну, некія родзічы нам нават былі. І тая жанчына, якая дзед мой быў племяннікам, сказала, што я не перажыву, калі Яўхімачку заб'юць. У яе слабое сэрца было. І дзеці думаюць, што рабіць, калі заб'юць Яўхіма, матка памрэ. Яны прыходзяць да этого Яўхіма і кажуць: «Яўхімка, ты схавайся, заўтра цябе забіваць прыйдуць». Як у тым анекдоце: «Іцка, схавайся, на цябе граміць». Вот. Значит, прыклады вам показываю. І вось гэты дзед мой Яўхім, ён пайшоў за 10 кіламетраў да свайго брата Сурвілішкі і там у бакоўцы жыў. У гэты час прыходзіць штаб этой банды. І ён быў сведкам, як прыляталі людзі, асабліва кабеты, там курыца пакошкала гарод, это камуніст, яго там трэба забіць. І ішлі і забівалі. І знаете, колькі забілі? 30 чалавек. І ксяндза. Потому что до ксяндза донесли, что ксёндз Гапін, скрытый коммунист, его трэба забіць. Ксяндза забілі. Чаму я вам это рассказываю? Это не все. Фактаў таких шмат. І глядзіце, нітачка перацягваецца і з тым, што было ў 20-м годзе, з гэтымі даносамі. А яшчэ 30-е гады, у час сталінскіх рэпрэсій. Это была массовая з'ява. Тысячи людей были знішчаны, забіты з-за доносаў. Спецыяльныя доносчики сядзелі ў кожнай вёсцы. Вот ім там, звычайна, это былі якія п'яніцы ці што, вот ім там давалі гарэлку там паўлітра, і яны страчылі даносы на сваіх суседзяў. Я займаўся Курапатамі, з многімі людзьмі кантактаваў, якія з плачам мне расказвалі, як вынішчана была іхная вёска. Хто гэта рабіў, як это рабілася. Это страшэнная трагедыя. Калі бальшавікі выкарыстоўвалі вот гэтых вот людзей, якія пісалі даносы, і, паўтараю, тысячи людзей загінулі. Розныя былі людзі, скажем, у Цне пад Курапатамі. Там быў такі старшыня сельсавета Тимофей Батян. Вот. А пры Сталіне на кожную рэспубліку, на кожную вобласць, на кожны раён, на кожны сельсавет і на кожную брыгаду, дзе былі калгасы, на брыгадзіра, спускаўся план па ворагах народа. У месяц трэба было прадставіць кожнай арганізацыі пэўную колькасць ворагаў народа. Прадстаўлялі, калі не прадстаўлялі, то самога маглі расстраляць. І тых людзей забівалі, у тым ліку ў Курапатах. Так вот, і я пра это, дарэчы, пісаў, Бацян адмовіўся, ён быў старшынёй сельсавета. Яго прывезлі ў Курапаты, паставілі перад расстрэльнай ямай і кажа: «Давай врагов народа». А ён не кажа: «А я не дам, у мяне няма врагов народа». І не застрэлілі. Таму што ўсё ж таки адказнасць пэўная, пабаялись. Вот. Значыць, масавая з'ява, даносы, здрадніцтва на сваіх людзей доходзіла до таго, што жонка пісала на мужа, а муж на жонку. Так было ў 30-х годах. Вайна, акупацыя выцягвае на паверхню самае дно, самую гразь, самыя злыя пачуцці, якія бывае ў звычайным чалавеку, недзе ў пяце сядзелі, яны ў гэты час выходзяць наверх. І гэтае зло, ці яно было бальшавіцкае, ці яно было нямецкае, ці што, яно выцягвала гэта наверх, і гэтым людзі знішчалі самі сябе. Вот гэта я хацеў вам, ну, у плане праблемы, каб, ну, звязаць вот, што гэта потым зададзіце пытанне. Вот. Таму вот такія з'явы, як вайна, калі народ попадае паміж молатам і накавальняй, это вельмі цяжкае перажыванне для людзей. Нашае пакаленне, якое перажыло вайну, яны жылі, мы казалі так, што мы вайну перажылі. Это быў такі стрэс, это такі быў удар по нацыі, вот эта вайна другая сусветная, што яна генетычна захавалася яшчэ і ў сённяшніх пакаленнях. Уявіце, што было. Тут это описано. Скажем, Полное бесправие. Полное бесправие. Таму што, ну, нямецкая адміністрацыя, непадалёк была вёска Шаркуці. Каля вёскі Шаркаці нехто стрэліў па немцу. Спалілі всю вёску разам з людзьмі. Вот что такое немецкая администрация. Там еще, ну, много прикладов, много мог рассказать. Так вот, были некие тоты, это такие, ну, працоўныя некие там дивизии немецкие, были некие нацмены, люди нават не ведалі, кто такие, были уласовцы, были, словом, это все менялось, и человек был бесправный. Были советские партизаны. Советских партизанов боялись больше, чем немцы. Полное бесправие было. И вот люди в такой ситуации, перажыўшы гэтую вайну, натуральна, што гэта захоўвалася нават у пакаленнях. Бо паглядзіце, які галоўнае, значыць, у беларусаў галоўнае пачуццё зараз у народа нашего, каб не было вайны. Вы згодны са мной? Ніхто не хоча, каб не было вайны. Бо эта памяць ужо просто генетычна сядзіць. Мы не мелі сваёй дзяржавы, і з аднаго, і з другого боку нас вынішчалі. І людзі былі беспраўныя і нічого не маглі зрабіць. І вот, перажыўшы такое, чалавек боится. Трошкі раскажу пра механізм, як, скажем, это рабілася у Саветах. Значит, у 30-х годах, это вы уже ведаеце з гісторыі, вынішчалася беларуская нацыя, ну, як нацыя, под видом борьбы с врагами народа. Придумали врагов народа, вот там сосед был, оказывается, враг народа. Вот. И вот под этим видом вынішчалася нацыя. Вынішчылі, по моих падліках, 1 800 000, по падліках других даследчыкаў, 1 600 000. Але ніжэй 1,5 мільёна не опускается. А за які час? За час 30-х гадоў, 30-е, 40-е, 20-е. Бо ў 20-х таксама былі вялікія рэпрэсіі, але асабліва ў пачатку і ў канцы. Вот. Меншыя былі ў 40-х, але таксама былі. Найбольшы пік падпадаў на 30-е гады. Вот, бо Курапаты не адны, вы ж ведаеце, десяткі такіх Курапат. І вот гэтая сістэма працавала на вынішчэнне нацыі. Расейцам Беларусь была не патрэбна. Была б не патрэбна. Неважно, ты камуніст, не камуніст, трэба было змяніць насельніцтва, выбіць, вычысціць. І тое самае, што цяпер адкрыта гаворыць Пуцін наконт Украіны. Вы же это читаете, ведаеце. Вот. Нет такой нации, нет такого языка, все там это фашисты и так далее, и всіх трэба вынішчыць. І яны это робяць. Так вот, гэта была філасофія забойства, філасофія генацыду. І тут здарылася вайна. Што адбываецца? Адбываецца вот што. Скажем, я вучыўся ў тэатральна-мастацкім інстытуце, я тут описываю это, і я пазнаёміўся з чалавекам, ён быў у нас натуршчыкам і заўхозам адначасна. Стары чалавек. І аднойчы он прыйшоў на нейкае мерапрыемства увесь у медалях і орденах. Я з ім пагаварыў. Оказывается, ён быў у менскім падполлі. Вот. И он рассказывал, что мы подполье, мы вот коммунисты, мы сами организовали, белорусы сами, все, все. Немцы вынішчылі першае подполье, мы зноў арганізавалі. І потым ужо ў 43 годзе прыслалі з Москвы, бо ў Москве ў гэты час арганізаваўся штаб партызанскага руху, арганізаваў НКВД, кіраваў гэтым штабам такі Пантелеймон. Ой, боже. Пономаренко, так. Вот, это страшэнны вораг Беларусі быў. І тады яны взялі пад кантроль тыя партызанскія ўжо атрады, якія былі арганізованы самі сабою Беларусі. І тыя, і менскае падполле ў тым ліку. І гэты чалавек мне расказвае: з Москвы прыслалі, значит, камісара, ўсё, і всю нашу верхушку знішчылі. Альбо паслалі на нейкае заданне, дзе ён быў арыштаваны і забіты, альбо знішчылі самі. Это 60-е годы, это человек мне рассказывает, як это было. Як было в реальности, в документах зацверджано. Вот этот штаб партизанского руху. Яны ўбачылі, энкавэдзісты, што партызанка ідзе, і ў асноўным это беларусы. І бальшынёй атрадаў кіруюць беларусы. І іх тысячы. А што будзе потым? Разумееце, ствараецца, ну, людзі, якімі яны не кіруюць, у іх оружие. Ну як это? НКВД не можа такого допустить. І таму было прынята рашэнне прызначаць, значит, сваіх там камісараў, сваіх камандзёраў. І на працягу 43 -го года практычна былі вынішчаны ўсе беларускія кіраўнікі партызанскіх атрадаў. Яны просто фізічна былі забіты. Былі выпадкі, якія я ведаю, калі нават у прысутнасці ўсяго атрада прыдумывалі нешта і тут же расстрэльвалі. Не кажучы то, што пасылалі там на нейкае заданне, якое правальнае было. І чалавек просто гінуў там. Это один момант. І все гэтыя месцы атрады пазаймалі маскоўцы, энкавэдзісты, прыдумалі камісара адпаведна, вот, якія займаліся ідэалогіяй. Наступнае. Было указанне, яно зыходзіла асабіста ад Сталіна, ад НКВД, 43 год. Спаліць, вынішчыць усе будынкі школаў на Беларусі. І все манументальныя будынкі павінны быць знішчаны. І партызаны гэтым займаліся. Палілі школьныя будынкі. Палілі неведама што, іх палілі. Расейцы выкарыстоўвалі Москву, Сталін. Москва выкарыстоўвала, каб пад відам вайны на будучыню вынішчыць беларускую нацыю. Што значыць панішчыць школы, манументальныя будынкі, загнаць людзей у землянкі, у лапці? Все, это уже не народ. Я думаю, як толькі з голаду не памерці. Вот такая была палітыка. Вот. Ну і яшчэ яскравы прыклад. Я вам это расскажу, як беларусы супраціўляліся. Так вот, людзі, якія траплялі вот у такую сітуацыю, яны нічога не маглі зрабіць. Просто вельмі шмат фактаў, асабліва як партызаны рабавалі людзей, як забівалі, як усё забіралі апошняе. І потым, калі арганізавалася беларуская адміністрацыя, у вёсках арганізоўваліся самапомач, атрады самаабароны, нават прасілі ў немцаў зброю, каб змагацца з гэтымі партызанамі. У той час савецкая ідэалогія, савецкая палітыка ўсё показывала наадварот, што это там была барацьба, сапраўды была барацьба. Але афіцыйныя звесткі, якія цяпер выявіліся з Масквы, дзе ёсць, но, улік дзеянняў партызанаў, но ім больш-менш можна давяраць, хаця не 100%. Таму што калі высветлілася, колькі ўзарвалі чыгуначных пуцей, то можна зямны шар два разы, як кажуць, абкруціць. Бальшавікі іначай не маглі, як пісаць ліпу, нават у вайне. Але факт такі, што 10% было забіта немцаў, остальные ворагі народа, предатели, калабаранты, беларусы. Пад выглядам таксама, што вот эта адміністрацыя, ці там яны супрацоўнічалі з немцам, ці гэтак далей. Вот. Это была вайна на вынішчэнне беларускай нацыі. І паўтараю, што з аднаго боку немцы спальвалі вёскі, а як спальвалі? Вельмі проста, про это Васіль Быкаў пісаў, про гэта, ну, Адамович, это цэлая літаратура у нас ёсць, як так званыя партызаны спецыяльна каля вёскі забівалі немца, а у немцаў было так: забілі салдата, спальвалі всю вёску разам з людзьмі. І немцы спалілі 9 тысяч вёсак разам з людзьмі. Вот под такую провокацию. И это вот Шаркуці, про які я вам рассказывал, то и самое было. Вот в якім стане быў наш народ. І мы тут думаем, ха, у 20-м годзе было 10 мільёнаў, у 39-м 10 мільёнаў, у 90-м 10 мільёнаў, а цяпер колькі? Разумееце, што няма дэмаграфічнага росту нават. Таму што вось гэтае вынішчэнне страшэннае, 30-е годы, яно не ўлічвалася. І цяпер пра супраціў. Значыць, не трэба лічыць, што, ну, стопроцентныя гэтыя партызанскія атрады, кагебісцкія, все яны з немцамі так, ну, ваявалі, была вайна, все, але асноўная задача была знішчэнне под видом войны, знішчэння на перспектыву. І як вот адбылася акупацыя Беларусі? Значыцца, частка Гродзенскай вобласці, Гродня, адышлі под Пруссію. Это была прусская тэрыторыя. Частка, вот Вільня, столица, оставалася у Літве. І там адміністрацыя была свая. За Менском, вот за Борисовым, і вся ўсходняя Беларусь была под уладай вермахта. Там не было цывільнай адміністрацыі. Там камандавалі военные только. І толькі вот частачка у цэнтры была арганізована Генеральная округа Беларусь. Быў арганізаваны гебітскамісарыят, і на чале яго быў пастаўлены Вільгельм Кубе. І зноў жа, я про гэта пісаў, але нідзе, ну, просто я хочу вам это расказаць, бо вы нідзе не прачытаеце. Вот. Вільгельм Кубе. Ён быў пастаўлены ўжо ў верасні 41 -го года. Гэта быў чалавек, народжаны ў евангельскай сям'і. Ён ведаў, што такое вера, Бог. Ён быў драматург, ён быў творца, пісаў вершы. І, дарэчы, нават пра Беларусь напісаў, я тут пачытаю, як ён пра Беларусь пісаў. Вот. І гэта быў такі творчы чалавек 20-е гады, калі сама пачаўся вот гэты вот пераварот, калі паявіўся Гітлер. Спачатку ён уступіў НСДП, у нацыянал-сацыялістычную партыю, і ў 33 годзе уступіў у СС. Ведаеце, што такое СС? Вот. Уступіў СС і засведчыў сябе ў пэўным сэнсе антысемітам. Гітлер яго прызначыў кіраўніком Прусіі, прускай губерніі. І ён там забяспечыў выдатнейшую перамогу для Гітлера. Ён партыю павялічыў на тысячи чалавек. Он быў актыўны такі чалавек. І Гітлер яго, ну, полюбіў за это, ён зрабіў яму перамогу там. І ён атрымаў вялікія пасады. Ён быў оберштурм, не, ён быў генерал-лейтенант, вот, СС. І ўся бяда ў тым, што ён завёўся ў канфлікт з Борманам. Ведаеце, хто такі Борман? Это найбольш прыбліжаны быў да Гітлера чалавек, які розныя там канцэпцыі выношваў, як знішчыць славянскае насельніцтва і так далей. Там з Борманам быў яшчэ такі Бух, ён быў губернатар Берліна. І вот ён ім завёўся ў гэтым канфлікце. Яны знішчылі гэтага Кубе. Куба быў разжалаваны, страціў усё і проста застаўся ні з чым. Але Гітлер яго помніў. Ну, Гітлер яго не караў. І вот у гэты час гэты Куба афіцыйна выходзіць з КПСС, з КПСС, цудоўная гаворка, амаль по Фрейду, з этой самой, з СС. Вот. Ну, так я ж кажу. Просто, ну, вот. І ён выходзіць з СС і выступае супраць СС. Выступае супраць СС. Пачынае там пісаць усё это, становіцца, кажа, канфронтацыю. І калі пачалася, больш таго, ён адмаўляецца ад сваіх антысеміцкіх поглядаў, адмаўляецца ад этого, ён больш падтрымлівае вермахт. І ў 41 годзе Гітлер прызначыў яго гауляйтарам. І ўсе зразумелі, што гэта пратэжэ, што Гітлер яго падтрымлівае. І вот што атрымалася. Атрымалася вот што, што. Кубэ першым чынам выдаў дакументы аб стварэнні беларускіх школ. Ніякай рускай мовы не павінна быць, а падтрыманні беларускай культуры, аб падтрыманні беларускіх дзеячоў, бо спачатку, як толькі пачалася вайна, все захапілі русацяпы, всякая агентура. Беларускі тэатр перавялі на рускую мову, сядзелі ўжо там у магістраце, і ўжо яны рабілі тут чуть не Расію. Беларусы, якія прыехалі, это Ільян Саковіч, гэта там Ермаченко, гэта Вітаўт Тумаш, яны фактычна з польскіх турмаў прыехалі. Дамовіліся з немцамі, яшчэ Кубы не было, і проста пайшлі, ўсіх павыганялі тых русацяпаў. Размова была кароткая: коленом под зад и пошел. Все. Мы rządzим. И забрали всю уладу у Менску. Что значит забрать всю цивильную уладу? Яны думали, як прыбіраць вуліцы ад шкла, як дапамагаць людзям, як шукаць працу, як каб яны не галадалі. Яны ўзялі на сябе ўсю сацыяльную структуру і ратавалі свой народ. Потым стварылі сваю паліцыю. Свая паліцыя берагла свой народ. Это вельмі важный аспект, потому что большевики, и по сегодняшний день вы можете почитать этих москалев, это коллаборанты, это с немцами супрацоўнічалі, чепуха. Правильно, правильно, они пошли в немецкую администрацию, каб ратаваць свой народ, и ратавалі его. Немцы дазволілі беларускія школы, але по распараджэнню, ну, по палітыцы нямецкай, яны павінны быць только прафесіянальныя, ну, з улікам тыпу тыпу там фабрычна-завадскога абучэння. Спецыяльныя прадметы там агульныя, гуманітарныя не павінны былі выкладацца, а павінны там выходзіць там токары, там шаўцы і так далей. Вот. Беларусы арганізавалі ўсё так, што школы былі нармальныя. І Кубэ ўсё ведаў і глядзеў на гэта праз пальцы. І таму была хорошая адукацыя беларуская пры немцах. Дасягнулі таго, што ўтварылі афіцэрскую школу беларускую, кіраваў такі Франц Кушак. За немцамі, за Кубэ падрыхтавалі 500 афіцэраў. Больш таго, была створана «Самапомач», пра якую я ўжо казаў. Была створана маладзёвая арганізацыя «Саюз беларускай моладзі», дарэчы, Абрамова найбольш стварала, габрэй. Вось. І вось гэта ўсё прывяло до таго, што тое, што не магло развівацца пры саветах, пры немцах, дзякуючы беларускай адміністрацыі, дапаможа Кубе, развілося вельмі шырока. Я размаўляў з гэтымі людзьмі, якія, вот, былі тады, якія былі ў адміністрацыі, у Амерыцы я з імі размаўляў. Яны казалі, вот Вітаўт Кіпель, што найбольшае адраджэнне вот беларускай нацыі было, як не дзіўна, пры немцах. Уже немцы не пярэчылі. І ўсё гэта прывяло да таго, што, ну, Беларусь пачала, немцы ўжо баяліся, немцы бачылі, што, ну, ідзе, кажуць, не па плану, таксама адчувалі, што нешта не тое. Больш таго, у аснове гэтай беларускай работы была незалежніцкая партыя. Яна была афіцыйна, немцы ведалі, але яна мела сваё падполле. І падполле яна мела ўсюды, у тым ліку савецкіх партызанах. І немцы гэта таксама ведалі, блин, таксама сваё у партызанах мелі сваё падполле. І немцы бачылі, што адбываецца такая сітуацыя, што Беларусь мацнее, што яны ўсё ж такі, ну, тут уже афіцэрскі корпус, усё, і гэты пракляты Кубэ ім дапамагае, бо асабліва СС быў супраць этого. Яны стараліся гэтую партыю вынішчыць. І вот это забойство Козлоўскага, там усё это зрабіла СС. Яны практычна до конца войны вынішчылі амаль усю падпольную незалежніцкую беларускую партыю. СС, немцы вынішчалі. І бальшавікі таксама. Ну, это я асобна скажу. Вот утварылася такая сітуацыя, што незалежніцкая партыя, на паверхні былі такія лідары, як Ермаченко, як Юліан Саковіч, як Савёнак, як Тумаш, як Адамович. Вот это вельмі вядомыя фігуры ў нашай культуры, ў гісторыі, ў палітыцы. Ці, напрыклад, Вацлаў Івановскі. Вацлаў Івановскі быў забіты, таксама ён быў бургомістрам, быў забіты, але ўжо рускімі партызанамі, забіты НКВД. Пахаванне яго адбылося на Кальварыі. У Менску там жыло некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. На пахаванне сабралася 10 тысяч, увесь Менск. Магілу пасля вайны зруйнавалі. І я ведаю, дзе яна. Я сказаў некаторым людзям, якія яшчэ жывыя, вот, дзе тая магіла дакладна. Вот. Дык вот, гэтыя людзі былі вынішчаны: з аднаго боку СС вынішчала, з другого боку. І ўсё рабілася так ціхенька. На перашкодзе не толькі стаяла вось гэта, ну, беларуская актыўнасць, бо тыя людзі, якія прыйшлі з турмы, ўсё это былі сапраўдныя палітыкі, ну, яны умелі это рабіць. Але найбольш на перашкодзе стаяў КУБ. КУБ гэта ўсё падтрымліваў. І вот Ярмачэнка, адзін з кіраўнікоў, дарэчы, Іван Ярмачэнка — это вядомы дзеяч Беларускай Народнай Рэспублікі. Ён быў дыпламатам, ён быў паслом у Турцыі. Это вядомая фігура. Вось. Ну, Юльян Саковіч, усё. Так вот, Ярмашенко стварыў пры КУБе раду даверу беларускую. І КУБ слухаў. КУБ слухаў, што кажа яму Ярмаченко. І ён дапамагаў і беларускай школе, і Самапомачы, і, ой, кажу, тварылі, 500 афіцэраў выхавалі. І СС нічого не магло зрабіць, а СС кіраваў такі Курт Готберг, бригадны генерал. І яшчэ была ж яшчэ СД, СД — это паліцыя СС, кіраваў у Менску такі Штраух, Эдвард Штраух. Ну, это такі чалавек, які умудрыўся за 2 месяцы расстраляць 50 тысяч габрэяў у Трасцянцы. Вы толькі сабе уявіце. Вот. Дык вот, калі КУБ даведаўся, як расстрэльваць, это в основном аўстрыйскіх сюды завозілі з Аўстрыі яўрэяў і расстрэльвалі. І тады КУБ выклікаў яго, вот этого Штрауха, не попросіў нават сесці. Это абраза. І разнёс яго, назваў яго мясніком. КУБ засведчыў сябе як чалавек, яго называлі эсэсаўцы юдафілам, які стаяў за тое, каб не было знішчэння яўрэяў. Ён абараняў іх. Ён выцягнуў з концлагера вядомага піяніста габрэя з Аўстрыі. І ён прывёз яго ў Мінск, і яны слухалі Вагнера на фартэпіяна. СС это ўсё ведаў. О, что такое КУБ? І вось тут узнікла пытанне СС. Галоўную задачу СС поставила забіць КУБ, знішчыць яго. Было некалькі пакушэнняў на КУБу. Все арганізоўваў СС. Асноўным это Курт Готберг. Одно вельмі такое, ну, крывавае, гэта узарвалі ў тэатры яго. Ён павінен быў выступаць, ён сапраўды выступаў. Была пранесена бомба пад ніз. Ну, СС усё пранесці было немагчыма, але калі СС кіравала, то маглі. І атрымалася так, што КУБ на мінуту раней закончыў свой выступ і паехаў. Бомба ўзарвалася, шмат было ахвяр, у тым ліку загінуў сын Наталлі Арсеньевай, вот, нашай вядомай паэткі. Ось. І яшчэ было некалькі такіх спробаў забіць КУБа, і ўвесь час у іх не атрымлівалася. Адну з спроб, тут сядзіць Валера, будуць цікавыя рэчы, раскажу. Значит, у нас быў вельмі вядомы у фронце чалавек Пётр Петрович Шашкін. Вот. Вельмі такі беларус ахвярны, ўсё. Это Пётр Петрович Шашкель быў арыштаваны разам з мамай, калі ім было 2 месяцы. Іх адправілі ў ГУЛАГ. Мама, як кажуць, на нары, а дзіця двухмесячнае забралі асобна, і толькі раз у дзень яна магла яго карміць. І ён выжыў. Пётр Петрович Шашкель, ён выжыў, кіраваў у нас Першамайскай радай фронта, быў членам Сойма. І лічыўся ворагам народа. І толькі ў 1998 годзе, это ўжо Лукашенко быў, удалося яму рэабілітавацца. А з 2 месяцаў. Это я, ну, факты, у якім стане вот быў наш народ. Ён выжыў. Дык вот, яго бацька, Пётр Шашкель, таксама быў бургамістрам горада Баранавіч. Беларус. Сябра незалежніцкай партыі. І калі ў некаторы, это ўжо чацвёрты раз, вырашылі знішчыць Куба СС, а вырашылі так: арганізоўвалі паляванне, і Куба павінен быць пад'ехаць туды пад Баранічу, на Лібоцкую пушчу, там будуць яны паляваць, вот, а там уже была гатовая засада. Так вот, гэты бургамістр, ён это даведаўся. Ён прыехаў у Менск і папярэдзіў Куба. І Куба зноў стаўся жывы. Вот. І ў канцы канцоў яны яго забілі, калі выкарысталі НКВД і партызан савецкіх. Эта гісторыя опісаная бальшавікамі. Выкарысталі такую Осіпаву. Осіпава знайшла такую Мазанік Алену. Алена Мазанік пры бальшавіках — это была жанчына, якая працавала прыбіральшчыцай. Это вельмі на нізкім узроўні. Яны яе напалохалі, далі всю магчымасць пранесці міну. Вот, і Куба быў узарваны вот тады, калі была выкарыстана НКВД. А этой Мазанік потым далі героя, этой Осіпавай. Осіпава гэта яшчэ была у 80-х, 90-х годах, калі я адкрыў Курапаты і трэба было змагацца з этой Курапаты, то яшчэ Осіпава уваходзіла в эту камісію. Это НКВДистка, якая там Чорная Марія, ці што ў яе быў, это жудасная істота. Яна, як кажуць, памерла НКВДисткай ужо пры Лукашенко. Вот як была гісторыя з гэтым Куба. Ну, гэта нам трэба ведаць. І нам у пэўнай ступені пашанцавала, бо каб не быў бы такі Куба, а быў бы такі мяснік, як Готберг. Куба, паўтараю, это цывільная адміністрацыя, а Готберг — это СС і СД. Так вот, урэшце рэшт быў такі выпадак, што яны не ведалі, як расправіцца з Кубе. Бо Кубе пісаў на іх даносы Розенбергу і Гітлеру, што яны знішчаюць яўрэяў, што яны там робяць. Ну, это ж ідэя Гітлера была габрэяў знішчыць. Ну, тым не менш ён пісаў. І у тым ліку Гімлеру, а Гімлер — это шэф СС, які кіраваў вот этим Готбергам. І вот у 43 годзе Гімлер спецыяльнай камандай, спецыяльным самалётам прылятае ў Менск, каб расправіцца з Кубай. Галоўнае было праверыць Куба, хаця яны, як кажуць, по закону не мелі права это рабіць, это цывільная адміністрацыя. Но тым не менш яны стараліся неяк пад яго падкапацца. Нічога не ўдалося. Але быў цікавы факт. Гімлер праводзіў, это яго была ідэя, праводзіць экзекуцыю ўсіх габрэяў. Яны павінны знішчаны як народ. Гітлер даў даручэнне, і Гімлер гэта выконваў. І вот он прыехаў паглядзець, як это адбываецца ў Менску. І захацеў папрысутнічаць пры расстрэлах у Трасцянцы. Папрысутнічаў. І ён убачыў, ну, это жудаснае відовішча, нават у Курапатах я пісаў пра это, як вот людзі, якія бачылі, праўда, это дзяўчынцы было 11 гадкоў, бо калі страляюць, это пырская кроў, пырскаюць мазгі, абляпаныя ўсе лісця мазгамі, крывёй, это жудаснае відовішча. Это дзіця беднае захварэла псіхічна, яе лячылі, это Баркоўская, я пісаў пра гэта. Так вот, гэта не толькі ў энкавэдыстаў, тое самае ў немцаў. Калі яны стралялі гэтых габрэяў з дзецьмі, з усімі, то гэта ж самае мазгі, всё это пырскала, хто там яшчэ не дабіваць трэба было, дакалаваць. І Гімлер самлеў, яго званітавала, і ён земляў. Ну, адкачалі яго, усё, ну, это ж позор. Слухайце, шэф СС. Такі вот цікавыя ёсць рэчы. І тады, калі ён прыйшоў у сябе, ён страшна абурыўся, усіх разнёс і сказаў, што расстрэльваць трэба гуманна. Вот. Вот такая гісторыя з этой нашай барацьбой. І калі знішчылі Куба, тады стала вельмі цяжка. У гэты час уже фронт ужо рухаўся сюды. Немцы баяліся даць беларусам зброю, бо была ўтворана БКА. БКА, вот по ўтварэнню, я вам скажу, это 39 батальёнаў і один конны эскадрон, якім кіраваў Барыс Рагуля. Я добра вельмі з ім знаёмы, мы з ім добра сябравалі. Вось он уже не жыве. Вось. Так вот, немцы баяліся даць зброю, таму што, ну, гэта ж таксама сіла. Яны адчувалі, яны ведалі па незалежніцкай партыі, што не будуць беларусы класці галаву за немцаў. Яны супраць бальшавікоў, але яны хочуць сваю незалежную дзяржаву. І пакуль это вот быў Куба, неяк вот эта палітыка ішла вот таким чынам, лавировали, неяк ратавалі насельніцтва, стварылі эту афіцэрскую школу, стварылі Саюз беларускай моладзі, тэатр беларускі быў. Ну неяк развівалася ўсё. А калі ўжо Кубы знішчылі, ну, то гэта ўжо стала больш цяжэй. І вот у гэты час, зноў жа, это я хочу вам паказаць, наколькі вот пры ўсім пры тым беларусы вельмі наіўныя ў палітыцы. Ну, вельмі наіўныя. Ну, па сённяшні дзень, нават можете самі паглядзець. Толькі ў палітыцы. Вельмі вот наіўныя людзі. Дык вот, гэта людзі, якія з'елі зубы ўжо ў палітыцы. Ярмачэнка, дыпламат, усё. Юліян Саковіч праз турмы прайшоў. Што яны робяць? Яны бачаць, што, ну, немцы так добра адносяцца, все даюць магчымасці школы адкрыць, глядзяць праз пальцы, все, а тут ідуць ужо бальшавікі, і тут яны думаюць, што, ну, будзе ж незалежная Беларусь. Вот. І яны напісалі праграму будучай незалежнай Беларусі, якая разам з немцамі будзе існаваць у Еўропе. Людзі не разумелі. Это тое самае, што зараз бы украінцам напісаць: «Разам з Пуціным мы тут будзем існаваць». Не разумелі іх это чалавеканенавісніцкай этой войны іхнай. Это вот мне гэта вельмі здзіўляе, бо гэта, ну, палітыкі высокого класа. І вот яны напісалі гэтую праграму і, калі ласка, прадставілі ў гебітскамісарыят, прадставілі все, там пачыталі і думаюць: «О, так яны вот гэтак». Значит, што яны зрабілі? Юліяна Саковіча забілі тут же, ну, пры вельмі такіх абставінах ён там выехаў, ну, знайшлі каго. А Ярмачэнку арыштаваць і канцлагер. Ярмачэнка уцёк, ну, меў там трохі грошай, падкупіў, уцёк у Прагу. І там яго гестапа ўзяло на, як кажуць, на кручок, но але жывы астаўся, не ведаю там, чым ён, відаць, сваёй смерцю потым памёр. Отакая таксама цікавая гісторыя, як людзі, нашыя палітыкі, яны рабілі правільную палітыку, яны рабілі школу, рабілі сілу, рабілі войска, рабілі ўсё для незалежнай Беларусі. На што вы пішаце сваім ворагам, што вы хочаце з імі незалежную Беларусь рабіць? Вот. І адзін загінуў, а другі, кажуць, ледзь астаўся. Яшчэ што цікава ў гэтай сітуацыі, вот этой барацьбе. Гебітскамісарыят. Там працавала, ну, вельмі шмат людзей. Па маіх звестак, 150 чалавек нават. І там працавалі дзесяткі габрэяў. І Куба ўсё ведаў, ён іх браў на работу. А незалежніцкая партыя, яна займалася тым, што вырабляла, бо з незалежніцкай партыі людзі працавалі в гебітскамісарыяце таксама. Задача была вырабляць арыйскія дакументы для габрэяў, каб яны маглі ўцячы. Звычайна ўцякалі ў партызаны. Вот, каб іх не расстралялі. І вось гэта была такая асноўная работа. Вельмі ініцыятарам быў такі Всеволод Родька. Ён быў бургамістрам у Віцебску. Малады чалавек быў, ён быў афіцер у польскім войску, трапіў у палон нямецкі, далося ўцячы яму. І вот ён, калі прыехаў у Менск, ён расказаў, як ён бачыў, як расстрэльвалі габрэя, ўсё, і што наша задача незалежніцкай партыі і беларусаў — падтрымліваць габрэяў, не даць магчымасці, каб іх забілі. Гэта нашыя саюзнікі. У Беларусі не засведчана фактаў, каб мясцовае насельніцтва дапамагала немцам у знішчэнні габрэяў. Засведчана якім чынам? Дакументамі саміх немцаў. Немцы пісалі, гэтыя дакументы ёсць у Бундесархіве, што не ўдалося беларускае насельніцтва уцягнуць у пацыфікацыю габрэяў. Афіцыйныя нямецкія дакументы. Практычна ўсюды ўдалося. І ў Польшчы, і на Украіне ёсць факт. Едвабне там і так далей. Літва. Вот. А ў беларусах не ўдалося. І немцы афіцыйна гэта напісалі. І не эсэсаўцы, яны пісалі это. І незалежніцкая партыя, вот ініцыятар Родька, вось, яны ставілі задачу ратаваць габрэйскае насельніцтва. Яны это рабілі. І саюзнікам у іх быў Куба. Куба гэта была некая трагічная асоба. Вот просто так паглядзець на яго, бо, ну, это нерацыянальна, яму было, яго паводзіны нерацыянальныя былі. Вось. І я пісаў, вот у меня тут выдаў кніжку некай «Інструменты». Тут еще одна кніжка, я выдаў 10 п'ес. І ў тым ліку я напісаў п'есу «Акупацыя». Это вялікая п'еса, 45 дзеючых асоб, это на прафесійны тэатр. Вот. І вот эти падзеі, якія вам я рассказываю, яны пакладзены вот у гэтую аснову. Конечно, цяпер яе ніхто не паставіць, але ў будучыні, я думаю, это все будзе пастаўлена, бо это наша гісторыя, вельмі крывавая і вельмі цяжкая, як у той страшнай гісторыі, это людзі ахвярна ратавалі Беларусь. А пасля вайны іх аплевалі з ног да галавы. Их оплевали с ног до головы. А гэта былі просто героі. Вот эти и Ермаченко, и гэты Ростакович, и гэты Франц Кушель. Это просто были герои, якія ратавалі беларускае насельніцтва. Но шмат фактаў я магу расказаць, што тут ёсць. Можа быць, яшчэ некалькі пытанняў, можа, пра Ганса Віка, трошки пра Машэрава, і, можа быць, пра калектывізацыю. Бо калектывізацыя гэта нават старэйшыя людзі, якія жылі ў Беларусі цэнтральна-ўсходняй, яны гэта не памятаюць. А я памятаю, бо ў заходняй Беларусі это было ў 50-х годах. Значыцца, за Сталіным, вот калі прыйшлі бальшавікі в 39 годзе, першы год была цішына, нічога, кажуць, ніхто нічога не ведаў. А беларусы, паколькі тады вельмі дрэнную палітыку праводзілі палякі, эндэкі, і беларусы, яны падтрымлівалі больш левых, і яны думалі, што з БССР, з Беларусі ідзе вызваленне, што будзе Беларусь, будзе свабодна, будзе ўсё хораша, добра. І многія спатыкалі з радасцю такія танкі. А потым, калі пачалі ўжо хапаць, страляць і вывозіць, тады вы все ўбачылі. Вот. Дык вот, спачатку было як бы спакойна, ў 40-м годзе пачалі хапаць і вывозіць людзей. Пад выглядам кулакі, враги народа, там, польскія шпіёны і гэтак далей. Вот. И это страшно напалохало людей. Скажем, зимой 40-го года вывозили людей из вёсак. И моя мать это, ну, бачыла, як это все было. Люди ж бачылі, это ж днем рабілася. Дзяцей было шмат, жылі так бедна, звычайна бедныя людзі. Дзяцей было па 6, 7, 10. Яны зімой сядзелі дома, бо не было што абуць і што адзець. Это так. Вот. Дык вот, дзяцей шмат, а іх адзення няма. А мороз 20 градусаў. Так у пакулля, ведаеце, што такое пакулля, кудзеля, вот, лён, які трэба. Акутывалі гэтых дзяцей, всякие анучы, і везлі, па дарозе памерлі. Вот всё это. Вот это страшно напалохало людей. І ў гэты ж час, это 40-ы год, попробовали арганізаваць калгасы. Нічого не атрымалася тады, бо пачалася вайна. А вот 49-50 год, вось пачалося. Значыць, я вам скажу, 40-е гады, я добра памятаю 48, 49 год, 50 я ўжо ў школу пашоў. Вот, платили ну, только за бороду не платили, а так платили за все. У нас, скажем, было 13 вишень, 7 яблонь, 3 груши. За кожнае дрэва, за кожны куст платили податки. Бульбу, якую копали, это отвозили в велизарнейшие это вазы, это лічылася норма. Вот. Далей, парсюкоў, калі калолі, то абавязкова павінны былі здаць скуру. Что за сала без скуры? Беларусу это просто зневага. Вот. Тым не менш, павінны былі здзіраць скуру, пакідаць толькі сала. Калі заўважылі, што сала са скурай, штраф альбо турму. На што ім эта скура была? Ну, кабуры для пісталетаў можа рабіцца, там, что-нибудь. Але это такі быў, ну, метод. Потым, калі пачаліся гэта калектывізацыя, папрысылалі нейкіх людзей, я іх помню. Яны гаварылі па-руску усе, у мать-перемать, толькі крыкам, вот только крыкам. Вот. Забіралі ўсё. Вот, скажем, мы паклалі на воз, ну, всю вупраж, плуг, барану, конь, все, что было. И отвезли, я там еду. Вот, шмат людей, значит, гэтых коней, там спецыяльны такі хлеў быў адно чалавека вялікі. Людзі не ведаюць, што рабіць, глядзяць, дзе там кожны свой коня, як коні потым паздыхалі, натуральна. Вот. І вот это калгас арганізавалі, і кожнаму было ўведзена норма працаднёў, норма, які чалавек павінен працаваць. Працадзень — это працоўны дзень. Што атрымліваў чалавек за працадзень? 60, 600 грам збожжа. Так? И 20 сталинских копеек. Это две хрущевские копейки. Это на сегодняшнюю валюту 2 американские центы. На тыя 20 копеек можно было купить тады при Сталине два пачки запалок. За целый день работы. Это трудодень, тебе палочку ставили. Землю обрезали всю. По вокны, что называется. Покинули там так званые сотки, там 20 соток, там, 30 соток. 24. А? 24. Ну так. Я без заробка там і Але люди и вот белорусы выживали. У той ситуации белорусы выживали. И это все было на моих очах. Я это все А бачыў. колькі гадзін трэба было працаваць? Адзін трудадзень. Цэлы дзень? Целый день. 8 гадзін. Якія гадзіны у, ну, этой самой сельской працы? Якія гадзіны? Дадзена задача, і все, і рабі. Вот табе дзялянка. Рабі, вот табе Ну, трэба капаць, звесці там сена, жаць. звесці все, калі ласка, рабі. І што я павінен сказаць? Ну, мы ж малыя там усё бачылі, як было. Людзі, беларусы, працавалі добра. Не маглі вот абы як працаваць. От калі сена вязуць усё, то яго трэба і жэрдку, трэба яго вязаць, трэба яго абскубаць, усё, каб не трэслася. Усё, іначай беларус не мог. І людзі працавалі добра. Вот я памятаю, што не было такого: «А, провалитесь». Ну, конечно. Вот. И вот загнали людей вот в такое рабство. Люди вымушаны были жить з этих соток. Адзіналічнікі — это люди, якія не пошли ў калгас. Іх абклалі страшнымі падаткамі, з імі здзекаваліся. Больш 1-2 гадоў ніхто не вытрымаў, бо яны мелі магчымасць каня там пакінуць, усё, нічого за не атрымалася. Іх зямлю вырезали па вокны. Так, ну и вот эта ситуация, люди не могли выехать з вёскі нікуды, бо не выдавали пашпарты. Это были рабы. Колхозники землю отобрали, кони отобрали, хотите на работу, а вы никуда не поедете, у вас документов нема. И закон, не выдавали пашпарты. Это было, ну, просто страшно. И только в конце 50-х годов, когда уже там Хрущев появился, пачалі выдавать пашпарты. И тогда масса вёскі кинулась в города. Вот Менск за 20 годов стал миллионным городом. Было там 500 тысяч. За 10 годов уже в два раза побольше. За кошт того, что люди просто утекали. Вот. Вот коллективизация. Ну і шмат яшчэ тут такіх фактаў, там як фронт арганізаваўся, ўсё, я шмат пісаў про гэта, можа, не буду расказваць, бо так я шмат вам расказваю. Тут столькі такіх фактаў, якія, ну, все ж не будешь расказваць. Можа, яшчэ некаторыя я вам прывяду факты, звязаныя з сённяшняй палітыкай, скажем, про таго ж Ганса Георга Віка. Я про это пісаў, але не ўсё. І я думаю, што варта, бо это абсалютна звязана з усёй палітыкай сённяшняй і мінулай, і 100 гадоў таму. Бо Нямеччына і Расія, яны праводзяць і праводзілі з канца 18 стагоддзя одну палітыку. І Вялікае Княства было косцю ў горле, і беларуская дзяржава таксама. І па сённяшні дзень гэта мы бачым. Дык вот, у 98 годзе у Беларусь прыслалі Ганса Георга Віка, кіраўніка мінскай секцыі АБСЕ. Это разведчик, ён кіраваў знешняй разведкай Нямеччыны. Ну, по закону это недобрая справа, разведчики не павінны этим займацца, но на это не звярталі увагі. Ён прыехаў з задачай разбурыць Беларускі народны фронт, это ему удалося, і стварыць апазіцыю, якая была б пад крылом Нямеччыны, таксама ўдалося. І трэцяя задача — злучыць Беларусь з Россией. Это не удалось. Вот. А с фронтамі адразу, як ён прыехаў, былі пушчаны вялікія грошы на гэта, і потым, калі, ну, ён ужо пракалоўся моцна, таму што мы адразу ўбачылі, што это варожая дзейнасць. І у Беластоку ў 2000 годзе адбывалася канферэнцыя. На той канферэнцыі прысутнічалі наши дэпутаты беларускія, сэнсе фронтаўскія. Ён выказаўся, што на працягу 6 гадоў АБСЕ праводзіла палітыку злучэння Беларусі з Россией. Я вот зараз гляджу на эту істоту, і в прынцыпе гэта не то, што ён там нечага не разумеў, гэта наглы цынік быў. Ён не ставіў ужо нашу грош абсолютно. Ён цынічна об этом говорил, что вы дураки все, мы сделаем с вами что хотим. И вот он про это сказал. Это, конечно, все было зафіксавана. Вот гэтая палітыка. І потым, калі ён яшчэ некалькі там выказанняў, калі ён стварыў это Лябедзяк, усю вот эту вот так званую псевдоапазіцыю, раскалолі фронт, далі грошы, таму што ГБ з намі нічого не могла зрабіць. Бо ГБ нами могла палітычна, там ідэйна, все, у іх не было грошай. А вот калі пайшлі мільёны, і вот тут і раскололи. Люди оказались многие, тем больше демагогия была: мы дадим вам грошы, вы будете иметь свои офисы, свои компьютеры, вы будете иметь свои кабинеты, вы будете сапраўднай оппозицией, вы будете, вот як Света есть, так? Вы будете. Ну и дали. И раскололи. А калі гаршчок расколоты, яго можна склеить, но это уже не гаршчок. Это уже археалагічны артефакт, больше ничего. Вот што атрымалася, і таму мы выступілі вельмі жорстка, калі асабліва пасля этой канферэнцыі. Мы пісалі ў Бундестаг, Міністэрства замежных спраў, АБСЕ, канцлеру і прэзідэнту, каб убралі гэту лічнасць. Сойм, які нас сабраўся, прынялі рашэнне, што ён з'яўляецца персонай нон грато і павінен пакінуць Беларусь. І што вы думаеце? Скандал быў, перапалох быў у Нямеччыне, яго павінны былі раней прыбраць. Але паколькі ўжо ў 2000 годзе ён там папрасіўся, ён некалькі месяцаў яшчэ адбыў і пашоў. Вот. Перад гэтым, перад як ісці, ён даў інтэрв'ю беларускай газеце. Это русская газета на русской мове, там агентура ёй кіравала. Вот. І вот он даў інтэрв'ю, дзіўнае інтэрв'ю. Яму задалі пытанне, што а як вот вы вот тарыруеце апазіцыю, там усё, як вы вот супрацоўнічаеце? Ён кажа, что, знаете, вот для создания этой оппозиции все мы шчыльна супрацоўнічалі з КГБ. Атрымліваецца так, што ён прызнаецца, што ён, кіраўнік місіі АБСЕ, дэмакрат, супрацоўнічаў з лукашысцкім КГБ, каб утварыць эту псевдоаппозицию. И это не интернете, это папяровая газета, это документ. Это все написано. Паўстае пытанне, ага, яшчэ там пытанне, ну добра, якія грошы былі адпушчаны? Ён кажа, 1 700 000 даляраў на раскол фронта было пушчана. Хто даваў грошы? Мала. Хто даў грошы? АБСЕ, Еўразвяз, тое самае, Нямеччына, элементарна то, што дае цяпер грошы. Они ведалі, на што яны ідуць? Конечно, ведалі. Конечно, ведалі. Но то, что яны так говорили, вот у меня возникае пытанне, бо трэба даць адказ. Чаму ты, разведчик прафесійны, чаму ты пра гэта ўсё сказаў? А ў гэты час канцлер Шродер праваліўся. Памятаеце гісторыю? Канцлер Шродер — гэта агент КГБ. Канцлер Нямеччыны быў агентам КГБ. Он потом працаваў в Российской Вот. І ён пайшоў у «Газпром», і яму там далі мільён, зарплата яка мільён еўра ў год. Разумееце, ну, конечно, такое заоблачное. Вот. Это такі цынік, всё. І ён тут праваліўся, і там узнікла пытанне. Таму што паўставала пытанне вот у этой палітычнай барацьбе ў Нямеччыне, каб яго аддаць пад суд. І там пайшла такая вот. І я думаю, што просто Вік трошкі напалохаўся і рашыў зрабіць такое алібі, сам усё сказаць. І вот калі чалавек кажа сам, гэта не, разумееце, это успрымаецца неяк нармальна, што гэта не ёсць нейкае парушэнне там ці што, ну, так успрымаецца. Это тонкая псіхалогія. Это тонкая псіхалогія. Так як, скажем, Станіслаў Шушкевіч усюды у газете «Известия» всюду написал, что я писал и кандидатскую диссертацию, и докторскую по заказу КГБ. Это была, значит, тайная работа, всё, он это писал. І ніхто пытання нават не задае. Абсолютно, бо калі б это раскрылася, так а чаму ж вы маўчалі? А чаму ж вы, Света, за пра 15 тысяч нічога не сказалі? Бо трэба было адразу сказаць, і не было праблем. Вот, разумееце, она не сказала. Так вот, тут, калі Вік это сказал, так это неяк так, ну, быццам бы, ну, то у норме, что, ну, сказал, як бы, всё это, і да яго прэтэнзій ніякіх. Ну, яшчэ одну вам рэч скажу, якую я, мне здаецца, нідзе не казаў. Бо всё равно я это павінен сказаць. І пра, скажем, нямецкую акупацыю я многія рэчы ведаю, якія мне сказалі тыя людзі, якія тады былі ў Менску, якія ведаюць, як адбываліся забойствы, всё. Но это будзе, можа, напісана пазней. Не ў такой кніжцы я это не казаў. Так вот, Вік. Вот Вік, значит, прысылае да мяне ў Варшаву ў 2000 годзе чалавека, які з'яўляўся маладзён, сябрам нашай партыі. І ён мне кажа, што Вік хоча прыехаць і спаткацца з вамі. Окей. А што ён хоча? Ну, адным словом, я того маладога чалавека прымусіў расказаць усё. Вот. І ён всё расказаў. Значит, што Вік хоча прыехаць да вас, і ён на якую тэму будзе гаварыць, я задаю пытанне, бо ён з ім размаўляў. Значит, што Вік хоча пагаварыць на тэму, што нашым агульным ворагам беларусаў і немцаў з'яўляюцца палякі. І вот трэба, чтоб беларусы і немцы аб'ядналі свае пазіцыі, таму што палякі хочуць захапіць заходнюю Беларусь, от што Лукашенко кажа, вот, што яны хочуць вярнуць Крэсы і всё такое. І вот эту лухту мне ўсё это маладзён расказвае. І я кажу: «Ты дакладна гэта з ім?» «Так, — кажа, — ён так казаў, што прычына такая». І што далей ён табе казаў? А далей ён хоча прыехаць з вами наконт этого пагаварыць, і ён лічыць, што, ну, ёсць хорошая прапазіцыя, узгодненая ў Нямеччыне, каб вы, Зенон Станіславович, пераехалі ў Нямеччыну і разам з сям'ёй, значит, жылі б там, ну, аб'ядналі б наши палітычныя высілкі, і вам гарантавана 100 тысяч марак у месяц. Это 30 тысяч даляраў у месяц. Вот. И вот эту лухту ён мне говорит. Это я не выпадкова скажу лухту. Это дипломат. Сур'ёзная рэч, это сур'ёзная рэч. Прысылаюць не сопляка, а прысылаюць нейкага сур'ёзного человека. Я же не буду этому верить. Вот. Это провокация такая типовая, дурацкая, вот, дурацкая провокация. Но мне что абурыла, что, ну, ты, Вик, думаешь, То я дурачок, як ты со мной обходишься? Каго ты прысылаеш? Што ты мне прапануеш? Вот. І я кажу яму: «Едзь і скажы Віку, што ты мне ўсё сказаў, а я нічога не сказаў. Усё выслухаў, і ўсё на этом». І ён так і зрабіў. На заўтра факс атрымліваю: «Уважаемый господин Поздняк, значит, вот я должен приехать по вопросам демократии, значит, когда ваши», ну, по-русски. Факс атрымліваю по-русски. Окей? Праз 5 минут зноў факсавая машынка працуе. Той жа самы тэкст па-беларуску прыходзіць. Вы разумееце? Я сказал: «Вот это надо сделать». Секретарка его сделала, а он поглядел: «Ну что, ну это же по-белорусски». Вот. Ну, это все такія гумарыстычныя рэчы. Ну, вот что я вам скажу, что гэты чалавек, ён, ну, ніхто так не рабіў, не зрабіў столькі зла для Беларусі замежных людзей, як Вік. Таму што ён знішчыў нацыянальна-вызвольную, ён разбурыў фронт. І мы згубілі нацыянальную перспектыву. Па сённяшні дзень. Вы бачыце, што ў нас зараз адбываецца. Стварылася прарасійская пазіцыя. Стварылі «Газпром» і так далее. Мы страцілі, это ўсё пачалося ад Віка. І я тады не пра это і публічна казаў, што б там не было, як толькі паявіцца вольная Беларусь, гэты Вік, мы яго з дна марскога дастанем, ён будзе ў Беларусі, і ён будзе сядзець за кратамі. Абавязкова. За шпіёнскую дзейнасць, за знішчэнне, кажуць, этих самых, за парушэнне законаў и так далее. Это абсолютно стопроцентное абвінавачанне было. Ну, ён уцёк на той свет. Сыграл в ящик, что называется. Вот. Так вот, дзейнасць, скажем, вот этой фигуры, якая у лукашысцкай гісторыі еўрасійскай, она будзе ацэньвацца зусім по-другому. Зусім по-другому. Вот. І тым больше еўрапейскіх гісторый, там АБСЕ, там яны там помогали, там рабілі, там то, а на самой справе шла вот эта политика. Вот. Ну, то, што датычыць Віка. Шмат усялякіх яшчэ пытанняў, як магу расказаць, але я ўжо вас стаміў. Вот я расказаў некаторыя рэчы, якія нідзе не былі надрукаваныя. Думаю, гэта было б цікава. Вот этих двух книжках я тут принес некоторые книжки. «Инсургенты» – это тут 10 пьес, и вот тут есть про той перыяд нямецкі, про які я гаварыў. Фактычна, у тым ліку написано про Кубы. Что еще я вам принес? Вот эта вот книжка, это уже 25 год як выдадзена. Гэта, ну, відаць, найлепшая кніжка пра беларускую ваенную эміграцыю і пра тое, што адбывалася вайной з 41 по 44 год. Это с оригинальных людей списано все. Вот этот человек, ён, ну, не то что быў сябрам, а ён постоянно кантактаваў з Кубай, ехали в одной машине, даследавалі помнік, он быў кіраўніком Беларускага музея нацыянальнага ў Менску. Беларускі нацыянальны музей пасля вайны быў вывезены полностью у Нямеччыну. І я тут напісаў, даў фатаграфію, куды быў вывезены гэты музей. І, разумееце, ну, это сур'ёзная справа, таму што трэба, каб нейкія спецыялісты этим заняліся. Магчыма, Гекштадт, вот гэты замак, дзе зборы Беларускага музея ваенного, звезены ў гэты час. Можа, яны і цяпер там ёсць. Я з журналістамі многімі казаў, што, слухайце, паедзьце, пацікаўцеся, бо туды былі звезены і другія музеі. Ці што засталося? Там нага чалавека не ступала. Ну, я ўсё не магу успець. Ну, напэўна, мне самому придется поехать даведацца. Бо это важно. Вот. Это Гельштадт, это недалеко каля Аугсбурга, это Бавария, здаецца. Так, Бавария. Бавария, так? Ну, Бавария, вот. Вот это замок, вот это все. І таму гэтая кніжка, яна цікавая тым, яны, это рарытэт, іх у меня асталося не шмат, я прывёз спецыяльна. Для вас, ну, паколькі мне рады з вами спаткацца, можа, каму зацікавіцца. Тут таксама вот это 10 п'ес, што напісаныя, палова з іх, 5 п'ес, это на евангельскія тэмы. Можа, хто глядзеў, Алесь Пазняк рабіў там перадачку пра евангельскія тэмы. Ну вот, калі каго цікава, таксама можете пабачыць. І яшчэ я прынёс адзін таксама цяпер рарытэт. Это «Вялікае княства». Это паэма, напісаная 25 гадоў. Но і я дастаў, у мне некалькі кніжак асталося. Калі хто не мае, то магу падпісаць. Пра шмат якія рэчы, конечно, я думаю, вам было б цікава, але не хачу вас стамляць. І задавайце пытанні. Па гісторыі, па сучаснасці паговорым. Калі ласка. А вы казалі Рада даверу, это была утворана Ермачэнкам і Юліянам Саковічам са згоды КУБ. Якія там выбары? Ніякіх выбараў там не было, просто пры гебітскамісарыяце, а ён быў гауляйтарам, яны яму прапанавалі стварыць такую раду дарадцаў даверу, і ён згадзіўся. І там былі беларусы, яны асэнсоўвалі палітыку беларускую і капалі на вушы КУБе. І КУБе гэта слухаў. Фактычна, якія былі прэтэнзіі да Кубы з боку СС? Што ён падпаў пад уплыў беларусаў. Ён робіць тое, што яму кажуць беларусы. Так вот, это была правильная палітыка: стварыць раду даверу, акружыць Кубу сваімі людзьмі, вось, і казаць яму, што трэба рабіць. Вот яны это рабілі. Вы казалі за Не толькі Вітушка, там найбольшую, Вітушка пасля вайны больш, найбольшую ролю іграў Барыс Рагуля. Вот. У яго быў эскадрон 160 чалавек, і калі адбывалася цэнтральная эта рада Астроўска, ўсё яны ахову рабілі, ўсё. Гэта асобая размова, але найбольшую ролю тады іграў Франц Кушель. Ён афіцэрскую школу эту утварыў. Ён быў прафесійны афіцэр, ён падрыхтаваў, і Барыс Рагуля. Быў яшчэ Міхась Рагуля, але ён проста быў змагар. А, ну як цікава. Шмат вядома. Гэта сапраўды была тактыка расейцаў. І па сённяшні дзень она такая. Значыць, расейцы, ну, напалеонаўская вайна добра вядомая, яна, кажуць, нават этой рускай літаратуры ілюстравана, самі Маскву палілі. Вот. А Першая сусветная вайна, до 15 года фронт стаяў на месцы. Потым была нямецкая наступ, немцы занялі Вільню, занялі Менск. І вот калі рускія адступалі, і ў 14 годзе таксама, то палілі ўсё. Усё палілі. Калодцы закідывалі альбо там каменнямі, а больш з дыхатой, там ці здох конь, ці карова, ці што. Такім чынам. Такі быў загад: паліць вёскі, паліць там збожжа, дзе было на карню, і закідываць ваду. Я про это некалі нават спецыяльны артыкул пісаў «Беларускіх ведомасцяў», ілюстрацыі там былі, ўсё. Гэта іхная была тактыка. Я магу яшчэ прадоўжыць, што людзей рускія ў Першую сусветную вайну загадам высялялі. Уся інтэлігенцыя, сяляне, вось, мільёны людзей былі выселеныя з Беларусі, это былі так званыя бежанцы. У Расію. У Расію, Моя мама. в асноўным у Расію. Першая сусветная вайна, яна, калі вот па выніках падумаць, для нацыі она была больш страшная, чым другая. Просто про яе мала написано, потому что там не было фашизма, не было этой идеологии большевицкой, каб сыграть на гітлерызме. Але яна была вельмі страшная для беларускага насельніцтва. Так вот, этих людей выселяли, всю интеллигенцию. І, скажем, Луцкевічы, яны засталіся ў Вільні. Они павінны былі быць выселены. Яны жылі нелегальна, пад псевдонімам Генрых Ракутович, дарэчы, я ўзяў гэты псевдонім потым для сабе у мету. І яны засталіся толькі таму, што, ну, не паслухалі іх. А так інтэлігенцыю ўсё выселялі. Тое сама рабілі бальшавікі. Вот. І тое сама рабіў Сталін. Што датычыць Казьмадзем'янска. Зараз это добра вядома. Зоя Касмадзям'янская — псіхічна хворая асоба. Яна хворая была на шызафрэнію. І гэта падлейшая рэч, якую зрабілі бальшавікі, што яны гэту дзяўчыну вот, ну, адпаведным чынам настроілі все, і яна там пробовала нешта падпаліваць і была забіта. Вот это трэба ведаць. Вот. Менск. Вайна пачалася 22-го. Была нядзеля. 23-го прыляцелі нямецкія бомбардировщики і скінулі некалькі бомбаў на Менск, каб паказаць, што вайна пачалася. 23-го бальшавікі расстрэльвалі яшчэ ў Курапатах. І цэлую калону вязняў з беларускіх турмаў вялі на Трасцянец, каб там іх расстраляць. Часткова некаторыя калоны паўцякалі. Часткова. А в асноўным расстралялі там. Это 23-го было. Праз некалькі дзён прыйшлі немцы, але гэтыя вот некалькі дзён, 23, 24, уже 23 быў аддадзены загад паліць Менск. Паліла НКВД. Пачалі ад абсерваторыі. Абсерваторыя — это там, дзе кінастудыя. Адтуль пачалі паліць Менск і палілі аж да вакзала, аж до конца. Дзесьці ў 12 годзе, недзе каля 15, Бундесархіў нямецкі выдаў інтэрнэт фатаграфіі военного часу. Где-то гады два гэтыя былі фатаграфіі, цяпер все, это яны это кинули, больше ничего няма. Але я паспеў шмат фатаграфій перафатаграфаваць і маю файлы. Вот тут трэці том, «Цяжкі час», там шмат нямецкіх фатаграфій, я даю нават. Вот, дык там показано, як это НКВДисты спаливали это Менск. Есть здымкі, як Бабруйская это улица. Дамы звычайно не бомбили, это НКВДисты спаливали. Больше того, яны спаливали по этой Захаровской улице дамы, кватэры с людьми. Их не выселяли, люди еще жили. НКВДисты спаливали, потому что врагу ничего нельзя оставлять. Вот такая была для москвали, для НКВД там люди не имели никакого значения. Это пачатак войны. Далей. Менск, ну, не кожны дзень, а можа, праз дзень. У час усей акупацыі увесь час бомбавалі савецкія самалёты. Жылыя кварталы. Увесь час. Гомель таксама. Прытым у Гомелі была такая каманда з жанчын, якія лёталі на кукурузніках. Ведаеце, што такое кукурузнікі? Вот. Яны лёталі на кукурузніках і ноччу бомбілі Гомель. Жылыя кварталы, дзе людзі жылі. Чаму яны леталі на кукурузніках? Вот яны ляцяць, мотор стракоча, выключаюць мотор і ціхенька планируюць. Кукурузнікам можна было планировать. І ніхто ж не чуе. Цішыня. Бо раней же ж не было там, як цяперашняе ПВО, там прожекторы только. И в этой тишине скидывали эти бомбы. Их называли ведьмы. Советские ведьмы. Вот. Значит, Гомель вельмі знішчылі вайной і Менск. Фактычна ўсе гарады бомбілі, але найбольш Менск і Гомель. Вот. Это была тая тактыка, про якую я вам рассказываў у пачатку, калі это, ставка партызанского руху, так званого НКВД, прыняла рашэнне, каб спаливали беларускія школы, монументальные дамы и так далее. И вот это была тая самая тактика. Бомбовать Менск, а потым это все списали на немцев. А немцы гэта не рабілі. Это абсурд, это была немецкая территория, там вермахт был, на что им было бомбовать те городы? Вот у чым справа. Таму гэта палітыка знішчэння нацыі была. Наконт Еўразвяза, ну, это працяг традыцыйнай еўрапейскай палітыкі ў дачыненні да Беларусі. У аснове нямецкая палітыка. Значыць, чым тлумачыў Ганс Георг Вік у Беластоку, што АБСЕ і ён імкнуліся злучыць Беларусь з Расіяй, ну, і ліквідаваць беларускую незалежнасць? Таму што Нямеччыне патрэбна расійская нафта. Яго меркаванне, канкрэтна яго словы. Вот. А Беларусь тут стоит на порозе, это и цены повышаются, это зразумела. І таму для іх это не патрэбна. Так як і ў 18 стагоддзі Вялікае княства ім аказалася, калі яны Ужо паставілі сваю імператрыцу, і ім было не патрэбна. І гэта працягваецца па сённяшні дзень. Вот. І гэта праводзіў ВІК, эту палітыку. Я вам скажу, калі пачыналася развал Советского Союза, ён бы не адбыўся, каб не былі нацыянальна-вызвольныя рухі. Не дэмакратыя там развалілі. Нацыянальна-вызвольны рух пачаўся з Эстоніі, і гэта сыграла сваю ролю. Дык вот, усе еўрапейскія лідары літаральна былі супраць незалежнасці Беларусі і Украіны. І это засведчана дакументальна. Дарэчы, нават Сяргей Навумчык это кнігі свае паказаў. Далей, амерыканцы, бы тады быў старэйшы Буш прэзідэнт, таксама быў супраць, таму што, ну, яны верылі Гарбачову, яны не хацелі, каб атомная зброя выйшла з-пад контроля. Это все глупства. Это отговорка. Але што рэальна яны думалі? Яны верылі, што ў Расіі можа быць дэмакратыя. Вот это правда. І Европа, и па сённяшні дзень яны так думают. Поговорите с товарищем Макроном, ці што ён там вам скажет. То есть яны думаюць, што з Расіяй можа быць дэмакратыя. Ідзе прапаганда, прытым гэта неадназначна. Ёсць дэмакратычныя арганізацыі, рухі. З аднаго боку, яны памагаюць там сапраўды там кніжкі выдаваць, нейкія там грошы даюць. Узнікае там шмат праблемаў з гэтымі грашыма. Быў некалі такі Сорас, он і цяпер ёсць. Вот. Які таксама даваў кніжкі там на выдавецтва, але каб, ну, каб была б такая дэмакратыя без границ. У яго была такая канцэпцыя: дэмакратыя, кажуць, без границ. І тады ўжо яны заходзяць у нашу дэмакратыю, як слонь у пасудную лаўку, робяць, што хочуць. Нічого з этого не атрымалася. Я з Сорасам спатыкаўся. Ён захацеў са мной спаткацца, калі я быў дэпутатам. Ну, я добра ведаю, чым ён дыхае і што ён хацеў. Вот. Дык вот, гэтая палітыка, яна вельмі прагматычная, яна эгоістычная, яна толькі зыходзіць з сваіх інтарэсаў. А дэмакратыя — гэта метад для ажыццяўлення сваёй палітыкі. Гэта так. І вось гэтым метадам карыстаўся і Ганс Вік, які зусім другую задачу ставіў, і грошы на это былі адпушчаны, і всякое там Ута Цапф, і такі быў Гельмут Фрік у нас быў гэтым самым. Мы таксама яго вытурылі, сапраўды пісалі. Ён жа выступіў у Курапатах, што беларусы самыя вінаватыя, што расстрэльвалі ў Курапатах. Як толькі яго там морду не набілі. Ну, это просто жахліва такія рэчы говорить. Валера, можа, ты прысутнічаў тады, калі на это казаў. Это 2003 год. Вот. Дык вот, гэтая палітыка, яна застаецца. І цяпер Еўропа, яна не адмовілася ад сваёй думкі, што танны газ і танная нафта, калі Расія, ну, стабілізуецца, калі тут нейкі будзе мір, яны зноў будуць з Расіяй кантактаваць і атрымліваць гэтую нафту. Беларусь тут ім не патрэбная. Яна не патрэбна, тут лішняя, тут яшчэ праблемы могуць нейкія быць. Таму яны не разглядаюць Беларусь як дзяржаву, якая павінна быць у гэтай канцэпцыі. Вот это важно. Больш таго, на сённяшні дзень вайна на Украіне, санкцыі, так? Але рознымі акольнымі шляхамі Еўропа, у тым ліку і Нямеччына, і Францыя, і там і другія краіны атрымліваюць з Расіі нафту і газ акольным шляхам на 60 мільярдаў даляраў. Тое, што даюць Украіне вот праз дамоўленасць з Трампам, все 30 мільярдаў даляраў. Значыць, яны выступаюць супраць вайны, там Макрон, все, а фактычна яны ўзброіваюць Пуціна. Вы ж даеце, вы ж купляеце іхны. Ёсць, вы шукаеце дыверсіфікацыі, другія магчымасці. О, з Амерыкі можна атрымліваць, усё, не. Вот такая рэч. Таму Еўропа — гэта, як кажуць, ну, асобная палітыка, але мы яе добра ведаем. І ўся гісторыя на сённяшні дзень, яна нам варожая, эта палітыка. Не гледзячы на нейкія, ну, бо, ну, ёсць розныя арганізацыі, ёсць розныя людзі, конечно, яны там супраць дыктатара Лукашэнкі, это все праўда, вот. Але справа ж не Лукашэнку, справа ў Пуціне. Бо пакуль існуе Пуцін, будзе існаваць гэты рэжым. Вот, а з Пуціным у іх зусім другія адносіны. Хаця да, это вот такі, ну, тым не менш гандлююць. Разумееце, это вельмі такая, ну, недобрая двойная палітыка. Ну і у гэтым кантэксце трэба яшчэ зразумець, ВІК стварыў апазіцыю сваю. Фронт быў разбураны, і туды пайшла прамаскоўская партыя АГП, это Лябедзькі там, это Мілінкевічы, все. Вот гэтыя людзі. Яны і ў Маскве атрымлівалі, і тут, і яны фінансавалі іх, Еўропа. Яны не імкнуліся да ўлады, яны гралі роль апазіцыі толькі. Яны не імкнуліся, ну, канцэпцыі не было. Вот. І Еўропа іх фінансавала. Давала вялікія грошы, правильно? Потым, які мяняліся лідары, все, таму што ім трэба было вот гэтую вот трымаць, змяніць Лукашэнку, скажем, вот, і увогуле ім не патрэбна вольная была Беларусь. Што цяпер атрымліваецца? А цяпер атрымліваецца тое самае. Ну, вы толькі падумайце, ну яны ж цудоўна ведаюць, што Светлана ніякі не прэзідэнт была. Што ніхто яе не выбраў, няма дакументаў. Это нічым не пацверджана юрыдычна. Это просто фікцыя, якую вы ўзялі на палітычнае ўзбраенне, таму што яна вам выгадна. І вы плаціце грошы. Так? Вы цудоўна разумееце, што ніякага капітала палітычнага, нічога за гэтым няма, ніякой сілы. І тым не менш возіце ўсюды, о, не надо сапраўды, ну, знаете, вот Беларусь, вот это все. Ну, вы даете эти копейки, бо это 30 миллионов, это для Европы копейки. Вот, даете эти копейки для чего? Санкцыі. Вот самое галоўнае, і гэтая вот група, яна падтрымлівае санкцыі, санкцыі, санкцыі. Что такое санкцыі? Ни один диктатор не зваліўся ад санкцый. Им наплевать на санкции. Ни Фиделю Кастро, это выключается. Нават у бальшавікі, калі голод, людей ели, яны, у них все было. Таму дыктатары — гэта хоць бы што. Нават калі будзе народ поўнасцю, потым вы паглядзіце, на што гэта, чаму гэта спрыяла. Эканоміка пошла ў Россию. Границу закрыли, цягнікі не ходят, аўтобусы не ходят, Белавия не ходят. Так? Что, для каго вы зрабілі? Для Лукашэнкі? Людзям трэба, і палякам дрэнна, таму што гандаль жа быў прыгранічны. Цяпер глядзіце, што адбываецца. Ага, высветлілася, што у 20-м годзе было 27% за Россию, а цяпер 44. Большыня за Россию. А хто виноват? Россия? Люди же убачылі: так слухайте, так мы у эту мы не заедем, яны нам ничего не дают, яны закрыли мяжу, яны закрыли, ну так ну куда идти, в Россию? Таму вот гэтая палітыка — это не пуцінская палітыка, что там пачаліся. Вот это еўрапейская палітыка. І хоць кол на галаве чашы, санкцыі, все. Санкцыі, там тысячи, нават десяткі тысяч пазіцый. У інтэрнэце ёсць, можете пачытаць, что такое санкцыйныя прадукты. Нават туалетная папера, лекарствы, ўсё, это ўсё санкцыйныя прадукты. Да, вот во Франции белорусские. Разумееце, что это такое? Это подрыв державы. Это до чего это привело, что санкции это народ, як кажуць, не можа нікуды пайсці. Ён ідзе ў Россию, эканоміка пайшла ў Россию, падтрымлівае фактычна Пуціна, а куды ім дзевацца? Так? І фактычна падае дзяржава. Таму што не развіваецца ні інтэлект, ні мастацтва, ўсё ж знішчана. Так? І мы, як нацыя, по параўнанню таго, як вот, скажем, яшчэ 5 гадоў было, вот, мы шмат страцілі інтэлектуальны ўзровень, мы страцілі тысячи лекараў, яны выехалі. Так, няма каму тралейбусы вадзіць, паслухайце. З Бангладэша тых самых, з Азіі хочуць сюды прыцянуць тых самых рабочых. А сваіх выганяюць. Ідзе вынішчэнне нацыі. І Еўропа, што, яна нічого не разумее? Яна все разумее. Вот, таму гэтая палітыка, яна шкодная. Для нашего народа, для нашей нации, яна антынациональная, а прикрывается супраць диктатуры. Прикрывается тым, а супраць Лукашэнкі. Ну да и что, что вы супраць Лукашэнкі? А Лукашенко вас нават не слухае. Потому что пакуль ёсць Путин, до этого часу будзе Лукашенко. Що элементарныя рэчы. Вот. Далей, ваше пытанне ў працяг. Што рабіць? Што датычыць мяне, я з 21 года кажу, выступаю і пішу, што трэба адмяніць эканамічныя санкцыі. Это зло для нашага народа. І гэта нічога не дае супраць дыктатуры. Лукашенко як быў, так і ёсць. Трэба спыніць, трэба адкрыць межы, каб людзі кантактавалі, каб людзі ехалі цягнікамі, каб людзі гандлявалі. Трэба беларускае грамадства уцягваць у еўрапейскія адносіны. Вот тады будзе, калі вы тады яны будуць супраць рэжыма. А не ўпіхаць у Расію. Ну, гэта ж сто раз сказано, яны гэта не робяць. Яны это не робяць. Таму што парадыгма тая, вот, што выкарыстаць, як некалі бальшавікі выкарыстоўвалі вайну, выкарыстаць эту вайну, каб Беларусь увогуле абсадзіць, што яна ўжо нічога не будзе значыць, і трымаецца вот такая група. Недавно я паслухаў, я слухаю, што яны гавораць, бо яны гавораць не свае словы, яны гавораць чужыя словы. І вот інтэрв'ю этому Еўрашуку, Лукашуку гаворыць, што а як вы будете, вот, калі настане час Х, і трэба як вот вярнуцца ў Беларусь? Ну, мы, кажа, тогда мы все разам, значит, вот, з еўрапейскімі палітыкамі, мы все разам прымем рашэнне, і мы все разам прыедзем у Беларусь і будем, значит, ну, вырашаць пытанне. Вы можете послухаць это интервью. Я про это весь час пишу с 21 года, что сутнасць гэтай групы вот у тым, каб зрабіць бурбалку і потым на плячах этой бурбалкі заехаць у Беларусь і, кажуць, там дыктаваць сваю мову і зрабіць свае марыянетычны ўрад. Вот очень, ну, это элементарныя рэчы. Элементарныя рэчы. І таму гэта все трымаецца, это робяць выгляд, что это там лідарка, там, ну, цяпер ужо ўсё, уже не кажуць, што яна там прэзідэнтка. Вот, але гэта палітыка разлічана толькі на гэта. І яны пра гэта самі кажуць, яны не разумеюць, што гэта казаць не важна, калі б яны былі палітыкі, яны просто паўтараюць чужыя думкі. Потому что у іх няма канцэпцыі улады, нічога. Это НДА, это самое, ну, грантавая арганізацыя. Там няма палітычнай канцэпцыі, палітычнага думання, палітычнага мыслення. Там это няма, там няма структуры. Вот. Да, ездзяць па ўсіх, як кажуць, все, і сустракаюць, цалуюцца, все добра, все, это, все знаюць, што гэта, ну, але это ўсё бурбалка створана для адпаведнай мэты. Нічога з гэтага не будзе, панове. Самае дрэннае тое, што за гэты час знішчаны беларускі палітычны клас і найгорай, што значнай ступені знішчаны нацыянальна-вызвольныя ідэі палітыкі. Тое, што было ў Народным фронте, вот это все зрабіла незалежную Беларусь, это зрабіла законы беларускія, это зрабіла шмат што. Вот. Вот этого основа. Не, держава толькі на нацыянальнай ідэі можа існаваць. Нацыя інакш не існуе. І вот гэта беда, што нашыя сілы зараз, яны слабыя. Але кажу, што нічого не атрымаецца, бо я ўсё не буду гаварыць, але даўно яшчэ ёсць яшчэ нацыянальны сакратарыят, ёсць пэўныя людзі. Як толькі будзе час X, там будуць другія людзі. Хай яны не спадзяюцца, што яны прыедуць з гэтым самым заховай і з гэтымі еўрапейскімі палітыкамі і будуць нам там это самое лапшу на вушы вешаць, якую нам дэмакратыю там рабіць. Нічога з гэтага не атрымаецца. Адразу папярэджваю. Мы это разумеем. І не трэба шмат людзей. Ёсць людзі, якія ведаюць, якія гэта зробяць. Это лепшы варыянт. А рэальны варыянт можа быць такі, што просто уладу пасля Лукашэнкі, но пераймуць такія ж прарасійскія сілы. Нават стаўленікі Расіі. Гледзячы, в якой сітуацыі будзе Пуцін. Гэта найбольш верагодна. Это дрэнны варыянт, але ён верагодны. Вот. Гэта не катастрафічны варыянт. Важна толькі, каб былі спыненыя рэпрэсіі, каб была б элементарная лібералізацыя, каб была магчымасць беларускай школы. Да, будзе нейкая Гэта ўсё зробіцца само сабой, таму што ў Расіі ўжо ніякіх перспектыў няма. Это ўжо великан з падрэзанымі жыламі. Нічога. Як бы не кончылася эта вайна, она кончыцца для іх дрэнна. Вось. Гэта ўжо, як кажуць, ідзе на дно. Это ўжо адлічваць час. Таму да гэтага мы павінны быць гатовы. Вось. І мы тут і за мяжой, мы павінны заставацца беларусамі, разумець, што такое наша культура, мова, нацыя, як утвараецца палітыка, якія нашыя героі, хто такі быў Кастусь Каліноўскі, хто такі наш вораг. Першае пытанне: Расія вораг ці друг? Вораг, вораг. Вот як это. А оказывается, что, ну, знаете, по-разному, а мы же не, ну, так-то как-то надо с Россией существовать. Однозначно. Да. Разумееце, калі гэтага няма, это як пытанне, чый Крым. Же элементарная рэчы, калі вы думаеце, што вы яшчэ вместе с Россией, дык вам думаць тады не трэба. Просто вы не разумееце элементарных рэчаў. Так вот, там, где Европа, а Европа, ну, вот яны будуць со Светой, допустим, ехать, там Россия. Вот эта Европа, калі яна залезе туды, с демократией и все, но это будет вместе с Россией. Інакшага не будзе. Вот у чем справа. Таму наша позиция такая, вот у 91 годзе. Усе былі супраць нас, а фронт сказаў, што будзе незалежная Беларусь і будзем за незалежнасць. Іх 345 камуністаў, а нас 27. І мы перамаглі. Таму што выкарысталі момант, калі яны былі дэмаралізаваны. Выкарысталі, і там нават былі пытанні, да секунды можна было. Да секунды, калі я выступіў, папёр на Ельцына. Бо яны баяліся вельмі. Ой, я Ельцына пакрыўдзіў. Там трэба было, каб яны прагаласавалі за незалежнасць. І аднагалосна ад страху усе прагаласавалі за незалежнасць. Это юрыдычна адбылося. Все, адбылася Рэспубліка Беларусь. Таму што была нацыянальная сіла, і іх было не тысячи, не мільёны, іх было 27 чалавек у гэтым камуністычным Верховным Савеце. Ну, гісторыя паказвае, што калі ёсць вялікая ідэя, ёсць разуменне, ёсць, як кажуць, воля, ўсё можна зрабіць. Все можна зрабіць. Таму я не бачу перспектывы ні ў гэтага рэжыма лукашынскага. Ніхто за яго жывот класці не будзе, паверце. Ніхто. Вот. І не бачу ніякой перспектывы ідэйнай у России, акрамя вот этого российского империализма и что все дураки, мы одни русские. Это уже не сыграло. Это уже не сыграе. Таму наша задача зараз, мы тут за мяжой, нам трэба захаваць сваю ідэнтычнасць, свае ідэі, сваю мову. Сем'і ёсць, у сем'ях дзеці павінны гаварыць па-беларуску. Па-беларуску дзеці павінны, сям'я павінна выхоўваць. Вось. Дапамагаць самім сабе, бо гісторыя нашай эміграцыі 50-х гадоў паказвае. Вот прыехала 5000 беларусаў у Штаты. Яны жылі у гэтым, у лагерах, Ваттенштедт, там іншыя, іх там было, за калючым дротам яны жылі. Яны прыехалі ў Штаты, яны зрабілі арганізацыі свае культурныя, яны пабудавалі церквы свае, яны пабудавалі лабі сваё. Кожны год на 25 сакавіка Кангрэс Злучаных Штатаў запрашаў беларусаў, святароў, яны выступалі, вешалі беларускі бел-чырвона-белы сцяг. Вот як павяла сябе эміграцыя, было толькі 5000. А тых, якія, ну, палітычна сведама, іх там уже пару сот было. Вот. Таму не трэба думаць, што тут такая, мы доўга ў такім стане, што нас мала, нічого падобнага. Вот. Таму, калі ёсць праўда, ёсць ідэя, ёсць воля, ёсць энергія, ёсць людзі, з якімі нешта можна рабіць, палажыцца, усё, і калі мы знаем, што трэба рабіць, перамога будзе за намі. Будзе! Вот. І ўсё рушылася, калі прыйшоў Трамп. От калі Трамп прыйшоў, Мы Трампу шмат пісалі, но я не буду казаць, рознымі метадамі, нават выкарысталі людзей, якія не з намі. Нават бабарыканцы да гэта ішлі, каб вызваліць вязняў за зняцце санкцый. І Трамп на это пошел. Потому что, памятаеце, и Помпео, у них была такая политика. И политика такая, как Беларусь нейкім чынам, ну, оттягивать, это разумная политика. Тым больш мы прапанавалі і інвестыцыі. У калійнай гноі яны прынялі калійныя солі 3 месяцы таму, Амерыка, што яны стратэгічны з'яўляецца рэсурс. Это вельмі важно. Это значит, что яны могуць укласці інвестыцыі у беларускую калійную вытворчасць. Пры якой мове яны могуць укласці? Тады, калі не будзе рэпрэсій. Паўстанне абавязкова. Вот пытанне аб вызваленні вязняў пастаўлена было, так? Амерыка на это пошла, і, як кажуць, ну, як робяць, это другая справа, але яны на это пошли. Другім пытанне, калі пойдуць інвестыцыі, так, калі это будзе сур'ёзна, і калі, ну, тут же яшчэ справа у тым, як себя павядзе Лукашенко, калі яго, кажуць, хопіць розуму, вот, то рэпрэсіі таксама будуць спынены. Наконт вязняў, тут же ёсць вязні, так? Ёсць. Один Нет, там еще есть. Що ёсць. Значит, пытанне стаяло так. Што самае галоўнае чалавеку? Свабода і жыццё. Свабода і жыццё. Бо колькі людзей памерла і хороших, і Ашурак, і той самы Клімович, і Пушкін, Алесь. І потым над многімі здзекаваліся. Таму пытанне такое, што самае галоўнае трэба вызваліць. Што паставіў рэжым амерыканцам? Што мы вызвалім, але забірайце іх сабе. Што рабіць? Амерыканцы пагадзіліся. Але гэта грубае парушэнне міжнароднага права, это дэпартацыя людзей, ну, без іх згоды, адбор дакументаў, усё. Это жудасная сітуацыя. І тым не менш, ну вот дылема. Альбо людзі будуць там мучыцца, альбо ім свабода, і, ну, неяк тут, як кажуць, людзі стануць на ногі. Я думаю, гэта варыянт цяжкі, але ён лепшы. Свабода і магчымасці, і, кажуць, ну, як стаць на ногі, яны ёсць. Цяжкія, але ёсць. Вот. І потым жыццё захоўваецца, і гэта варыянт лепшы. Тое, што пакуль не можна вярнуцца, ну, это часова. Таму што мы павінны ведаць адно: народ вечны, а рэжым часовы. Таму трэба заўсёды стаяць на народных пазіцыях, на нашай нацыянальнай ідэі, на нашых каштоўнасцях, што б не стала, бо гэта вечнае, гэта наша аснова. А Лукашенко, ён заўтра можа не быць. Ён ужо, бачыце, да Бога кінуўся, ўжо, што то ўжо яго з мозгами там пачалося. Да, ён сказаў, што я памаліўся, і снегу Бог даў. Вот, таму гэта я хочу, каб, ну, просто вы аптымістычна на это глядзелі, бо цяжка. Ну вот я ж ведаю, многія апынуліся тут, боже ты мой, і мовы не ведаюць, і то, і всё, это цяжка. Я праз усё это прайшоў са сваёй жонкай, мы былі ў Штатах, это жудасна. Не буду описывать, это жудасна. Вот, але гэта можна выцерпець. Это можна, это свабода. Вот за гэты час, як бы цяжка не было, я выдаў за мяжой 40 кніг. І вы гэту выдаў. Вот. У турме, ну, мог бы напісаць, але пры выхадзе всё забяруць, як у северынцы. С Советским Союзом мы яшчэ будзем некалькі пакаленняў ікаць. Так што нічога дзіўнага в этом няма. Вот. Таму што у чым беда вот этой диктатуры Лукашэнкі? Беда, каб ён быў 10 гадоў, а ён уже 35. В два пакалення выраслі. Вот это вельмі небяспечна, калі доўга дыктатура, ствараецца такія сацыяльныя умовы, што вырастаюць людзі, у якіх змешаныя каштоўнасці. Вот это мы маем цяпер такое. Вот. Таму гэтыя людзі, вот прыехалі, як вы кажаце, яны баяцца браць на сябе адказнасць. Але калі ў 90-х годах вот гэтыя савецкія людзі, утварылася Рэспубліка Беларусь, адразу ж у першы год у Менску 70% беларускія школы, все пошли в гэтыя школы, тэлебачанне стало по-беларуску, ўсё. Вы нават, можа, не памятаеце, як малады, тэлебачанне, калі бяруць інтэрв'ю, журналіст, так, інтэрв'ю по-русски адказвае, тут же ідзе пераклад, тут же перакладвалі по-беларуску. Не таму, что, ну, беларусы разумеюць рускую мову, але это давала магчымасць вучыцца. Вось. Бураўкін тады. І вось ніякіх праблем не было. Усе людзі, все спокойно, все пайшло спокойно, тому что усё ідзе так, як трэба, рэспубліка створана, начальство ёсць, вот все Беларусь, усе так робяць, все, мы пошли, ніякой адказнасці на себе чалавек не бярэ, ён ідзе па цячэнню. А вот то, что тут трэба ісці супраць цячэння. Понимаете? И вот боязнь взять на себе такую адказнасць, он приводит до того, что мало людей на гэта ідзе. Але не трэба баяцца, не трэба. Эміграцыя заўсёды такая. Калі эміграцыя пабыла доўгі час, не толькі мы, беларусы, шмат якія назад ужо не вяртаюцца. Людзі абрастаюць работай, сям'ёй, усё, і ўжо назад вяртацца, пачынаць усё спачатку. Таму калі мы прабылі год-два, это нічого, но калі мы уже прабылі 5 гадоў і ўжо ўраслі, большая палова не вернецца. Але трэба, каб гэтыя людзі, які асталіся, ну, работу асветніцкую трэба праводзіць. Безумоўна, і літаратуру, і ўсё. Ну, ёсць такія магчымасці. Не адчайвайцеся, паслухайце, што адбываецца зараз. Знішчылі ў Беларусі, но ўсё. І пазакрывалі часопісы, выдавецтвы, і ўсе арганізацыі, і ўсе партыі, і лекараў разагналі. Ну, ўсё пазакрывалі. І тым не менш, тыраж беларускіх кніг, хотя выдаюць там нейкія кніжкі, а тыраж вырас у два разы. Чытаць пачалі беларускія кнігі. Да мовы імкнення павялічылася, ну, некалькі разоў. Чаму ідуць такія працэсы? Таму што, па-першае, ну, людзі, конечно, чытаюць там інтэрнэт, усё, але яны бачаць, што тая сацыяльная сістэма, у якой яны жывуць, і та ідэалогія, якую гэты чалавек там гаворыць, яна просто дурная. Яны ідзе непрыняцце гэтай сістэмы. А якая можа быць альтэрнатыва? Сваё. Я помню, моладзь наша, ну, давно уже, можа, яшчэ в 90-х годах, говорила, что, ну, не хочуць яны гаварыць по-руску, чтобы не быть подобными на Лукашенко. Вы разумееце, нават такое, что, ну, так они же там, а чего вы там? Люди не хочуць это. Нават такое было. Таму нічога не выйдзе, калі ёсць жывы народ, калі ёсць гісторыя, ёсць адносіны, ёсць сям'я, яны жывуць, яны самі, яны маўчаць, яны нічого не кажуць. Я заўсёды пытаю, як прыязджаю, як у тралейбусе людзі гавораць, маўчаць, мёртвая цішына. Это і добра. Маўчаць, таму што не трэба зараз это. Але працэс унутры, ён ідзе. І вот паслухайце, калі, скажем, сапраўды будзе, калі мы здолеем зрабіць альтэрнатыў, і калі, скажем, сапраўды это абваліцца так, што, як кажуць, Расія не дапаможа, уся Беларусь успрыме это все. І тут же будзе беларуская школа, і не будзе ніякіх праблем. І ўсе тыя казакі, усе тыя самыя матушкі, як Гаврыліяды там ці як іх, усе яны знікнуць. Там же все это агентура. Все, пад імі нічого няма, яны самі замаўчаць. Яны самі, паверце, мы это ўжо праходзілі ў 90-х. Які быў супраціў, калі яшчэ быў Савецкі Саюз. А што, ну, я фашыст, я буду расстреливать, я то надо, як усё было. І раптам бэмс, Рэспубліка Беларусь. І вот они прыходзяць да мне на дэпутацкі прыём, вот так вот, прыходзяць і з парога кажуць, я уже не раз про это казаў, что «Здравствуйте, Зенон Станиславович, я еще не совсем хорошо размовляю по-белорусски, но детей я уже дал в белорусскую школу. Потому что, ну как же, есть республика, надо же, чтобы не знали». Это Россия говорит. Таму не рабіце з іх вот то, што зараз агрэсіўна, нейка там Бондарева піша ўсё это, будзе гаварыць по-беларуску. Это Бондарева. І будзе маўчаць, а калі не будзе, дадзім магчымасць паехаць у Расію. Яна не паедзе ў Расію. Там, Як яна ж беларускую філалогію вывучае. Таму што там дрэнна. Таму не рабіце вот з таго, што ўтварылася, што гэта не ёсць ідэйная сіла. Это не ідэалогія. То, что они падтрымлі там Лукашенко, там и все там это не, как только это валится, все пропадает. Бо гэта ідэалогія, это вот нацыянальная, альбо, скажем, ну, партыйная, там, камуністы маюць ідэалогію, ну, это маргіналізм зараз. Это все пропало. Вот на гэтым моц. А в гэтым нічога не будзе, ніхто не будзе класці жывот за Лукашенко, ніхто не будзе змагацца за гэты рэжым, калі ён упадзе. Ну, за што вы будете змагацца? Вот люди, за што? Што было пры Лукашенко? За што вы будете змагацца? Нават камунізм, калі абваліўся, дык, ну, вроде бы уже Ленина нет, ничего нет, ну как? Яны не знают, что рабіць. Таму реально давайте оценивать. Народ не дурны. Народ оценивает все, як кажуць, по-свойму, прагматычна, і ён не будзе класці жывот за чужыя авантуры. І таму тое, што наш народ ёсць, то, што ён маўчыць, то, што ён працуе, як толькі змяняюцца абставіны, это наш народ. І хочу яшчэ одно сказаць. Я не падтрымліваю не, ну не то, что ненависти, обличения людей, там, я бацькі, там, за Лукашенко и так далее. Гэта наши люди, послухайте. Гэта таксама наш народ. Может быть, ваш бацька там, то, ну, ваш не, может, ці матка, ці сестра, яна за Лукашенко. И вы что, будете ее третировать? Дякую Богу, нет. Дзякуй Богу, не. А ёсць жа так. І таму гэта наноснае, гэта часовае, гэта выбар пэўнай выгады. Як толькі эта выгада канчаецца, ўсё, бо это не ідэалогія. Это ўсё спадзе. А людзі гэта наши беларусы. З беларуса будзе беларус, а з таракана будзе таракан. Всё. Ён адно распавядае на публіку, а другое, калі ён спатыкаецца з амерыканскай дыпламатыяй. Мы не ведаем, і я трошкі так разумею амерыканскую палітыку. Ось, і думаю, што зараз такая сітуацыя, што ціхенька даціснуць у Лукашэнку. Таварыш Мадура ўжо сёння пад судом, нават учора. Вот. Ёсць яшчэ кандыдаты. І вельмі правільна Трамп робіць. І уважаць яго будуць, таму што гэта дзеянне рэальнае. Вот. І правільнае, юрыдычна абсалютна правільнае. Што там не чырыкайце, это вайна. Это мільёны людзей, я кажу, травілі тым фентанолам, усім гэтым. Усё яны правільна робяць. Вот. Таму з Лукашэнкам толькі, каб, як кажуць, Амерыка працягвала гэту палітыку, я думаю, будзе это працягвацца. Нам это трэба, таму што хто ў Беларусі камандуе? Расія і Кітай. Это разумею. Якая наша перспектыва з Расіяй і з Кітаем? Трэба яшчэ одну сілу дэмакратычную, каб там была Амерыка. Адразу ўзнікае сітуацыя, разумееце? Лукашенко, як толькі Путін зваліцца, памятаеце это видео? Вы посмотрите на эту скотину. Вы дайте это видео? Вот так вот будет с товарищем Путиным. Вот. Таму тут ніякого сумнення. Вот. Але сітуацыя, мы ўжо гаварылі, ідзе такая, што яна ідзе ну, на карысць, пакуль што гэта ідзе на карысць нашай нацыі. То, што выпускаць пачалі вязняў, то, што Амерыка увайшла ў нашу палітыку, это ўсё ідзе на нашу карысць. То, што мы сталі, ну, аб'ектам, як кажуць, пэўных перамоў, это ўсё вельмі важна, таму што яшчэ год таму мы ўжо перасталі быць суб'ектам палітыкі. Это вельмі небяспечная з'ява. Калі просто няма Беларусі. І тады на нейкіх мірных перагаворах это можа быць як разменная манета, што цяпер за год, калі прыйшоў Трамп, гэта наш узровень, вот, ну, дзяржаўны, он значна павялічыўся. Ну, значна. І таму тое, што ідзе, яно ідзе да таго, што гэты парадак, эта вайна скончыцца, эта дыктатура скончыцца. Для этого трэба мець нацыянальную сілу, арганізацыі мець разуменне, што мы павінны вярнуцца, некая частка нас у Беларусь, каб дапамагчы. Усё это трэба цяпер разумець. І гэта ў нас ёсць пакуль што, ну, не ў вялікай колькасці, але ёсць. Таму гадаць няма ніякого сэнсу, як што будзе, мы гэта не ведаем. І гэта нічога крымінального тут не адбываецца. Абсолютно. Это адбываецца звычайна, як кажуць, палітыка, так як і у той самай у заходнім свеце, у заходняй Амерыцы. Трамп паслядоўна выконвае эту дактрыну Манро, у яго атрымліваецца, всё это ідзе добра. Вот. І я бачу, што рухаецца ў добрым накірунку. Трэба мець цярпенне.